Вітаю усіх, вітанки. Вітаю, зараз будемо починати. Ніяк тихо, мені подається, ні? Може бути ще. Ось так, прикладно. Не упевнений, поглядім, яще, може бути, прийдеться переналаджувати під час гульні. Добре, вітаю усіх. Вітаю. Зараз гляджу у нас, так. Ёсць. Усё падаецца на месца у нас у парадку. Вітаю. Сёння у нас па сутнасці стрым па галасаванню, нічога новага. Чацвер у нас заўсёды гэта ў чацвер. Але што мы сёння гуляем, гэта Displaced. А Displaced у нас, калі вы памятаеце стрым па Dismantle, то гэта літаральна вельмі падобныя гульні, вельмі падобныя гульні паміж сабою. Ось, стваральнікі Dismantle, зараз, каб іх не блытаць месцамі. Я буду зараз расказваць пра папярэднюю частку, ну, як бы гэта не часткі, гэта нават две розныя гульні проста. Але папярэдняя гульня тэматыка зомбі-апакаліпсіса і выжывання ў зомбі-апакаліпсісе. Вось, гэта у нас іншая тэматыка, у нас тэматыка ісікае, хто не ведае, гэта трапленне ў іншы сусвет. Вось, персонаж трапляе ў магічны сусвет са сваімі прыблудамі, тут нейкае нават сумяшчэнне, нават вам скажу. Гэта ў сусвет пачалі трапляць, магічны сусвет пачалі трапляць, я так разумею, магічныя прадметы. Ну, магічныя прадметы ў сэнсе тыпу матацыклы, драбавікі, вось гэта ўся лухта. Вось. Усё, што усе прыгажосці нашага сусвету. І ў выніку у нас адбылося сумяшчэнне двух сусветаў, а наш герой таксама як бы у гэтым ва ўсім удзельнічае. Паглядзім, як яна гульня раскрывае гэта, таму што я не ўпэўнены. Вось, можна... Тут і пабачым. Так. О, у мяне новая ачывачка. А не, пачакайце, чаму яна старая кабзда? Ладно, неважно. Вітаю. Як Divinity не прайшлі, Тэнчык, не прайшлі. Мы будзем праходзіць яго на наступным тыдні, хутчэй за ўсё. Альбо ў панядзелак, альбо ў аўторак, таму што апошняя бойка дала прыкурыць, і я жадаю канкрэтна ў бойцы удзельнічаць на двух баках. Вось, і змагацца з двумя бакамі адначасова. Вось такі мой выбар, і я ў выніку трошкі пакутую, таму што там хапае такіх прям атак, якія па плошчы, ну, усе паўсюль б'юцца, і вельмі шмат чаго залежыць не ад маёй тактычнай здольнасці, а ад невялічкага рандому. Я спрабую розныя тактыкі і пакрыху вучуся таму, што могуць рабіць розныя ворагі. Вось, таму што ўсіх пракантраляваць у мяне не атрымліваецца. Карацей, таму будзем яшчэ дакалупваць яшчэ ў пэўны момант. Ну, на наступным тыдні хутчэй за ўсё пройдзем, але гэта апошняя бойка, вось адзінае, што засталося, я так разумею. Вітаю, Прабай. Так, што будзе ў пятніцу, калі пераможа Крыка Каапу? Глядзі. Ну, я зараз для ўсіх адначасова. Калі пераможа Don't Start Together, які зараз у топе самым знаходзіцца, топ-1, 70 тысяч і з 15 тысячамі адрываў, высока верагодна, што канкрэтна яна, ну, канкрэтна адна яна можа як бы выцягнуць. Ну, просто сама по сабе. Дык вось, і будзем тады гуляць яе ў панядзелак, таму што ў пятніцу не ў усіх атрымаецца. Дык вось, а тады ў пятніцу мы хутчэй за ўсё паглядзім плейтэст регринінг. Вось, і калі час застанецца, яшчэ пагуляем у транзістара. Гэта дзве гульні, якія хацелася бы, я не ведаў, куды ў расклад запіхнуць сабе, вось, каб не прушаць раскладу моцна неяк. Вось, таму вось іх мы будзем тыркаць. Калі не дапройдзем транзістар, альбо ўвогуле не пагуляем у транзістар, я, можа, для яго іншы момант нейкі знайду, нейкі вольны час. Вось, прыкладна такая ідэя. Вось, нельга гэткія гульні праходзіць да канца, яны і месца, у якое заўжды можна вярнуцца. Не, яна амаль пройдзена. Так, вітаю, Рэгана. Ну, это самае, ўсё роўна, у мяне ёсць такія дзве, у мяне ёсць яшчэ пара дэмак. Мне закідывалі, карацей, нейкі пару гулень на пошту, якія даволі... Парачка з іх была даволі цікавая, я хацеў бы іх паказаць, ну, паспрабаваць хутчэй самому. Я іх не запускаў, не правяраў, і, можа быць, разам бы і паглядзелі, але...
Я не ведаю, у меня адсутнічае як бы ў раскладзе нейкая тыпу дата там дзень дэмак, напрыклад, у мяне такое адсутнічае, але калі я яго дадам на рэгулярна, ну кожны тыдзень не, можа быць раз у месяц варта такую зрабіць, тыпу апошні панядзелак месяца, напрыклад. Вось, калі у мяне штосьці накапілася, то мы можам гэта падыркаць. Вось. Я про тое, што твой першы варыянт быў другая гульня ў топе. Ну мой першы варыянт, гэта тое, што я звычайна раблю. Гэта тое, што я звычайна раблю, гэта другая гульня ў топе, але ў мяне рэальна тады няма куды ўпіхнуць гэты транзістары і регринінг. У мяне складана з гэтым. Вось, гэты варыянт лепей, таму што тады яны невядома, калі мы іх паглядзім-то. Ну, проста яно адкладзецца на невядомы срок, і потым пара гулень так у выніку я і не стрыміў, які я хацеў. Кожную пятую суботу месяца. Ну, вось эту. Може на шостую, пятую може занадто рано. Добра. Глядзіце, яшчэ раз, хутенька. Пакуль размаўлялі, можа ўжо забылі. Глядзіце, displaced. Калі памятаць dismantle, то гэта літаральна dismantle просто ў іншым сеттингу. Уже не зомби-апокаліпсіс, а магічны сусвет, так? Displaced у нас сусвет полностью, для тых, хто не ведае Dismantle і не ведае, пра што зараз будзе гульня, яна яшчэ, дарэчы, у раннім доступе, так што яна нават і не поўная яшчэ. Вось, што чакаць? Поўнасцю разбураемы сусвет, поўнасцю прям, гэта асноўны геймплей, лупіць па сценах, гэта будзе наш галоўны геймплей. Вось, даследаваць магічны сусвет, будзем карыстацца зброяй нашага сусвету і, хутчэй за ўсё, нейкі крафт, як і было у Dismantle. Вось, ну, па сутнасці, цыкл прыкладна так, раздзяўбаць набор рэчаў, атрымаць рэсурсы з гэтага, скарыстаць іх для крафту палепшанага рыштунку, карыстацца ім, каб далей раздзяўбваць рэчы і біць нейкіх розных пачвар, якія будуць нам перашкаджаць даследаваць гэты сусвет. Прыкладна, вось оно апісанне цыклу. Ачмурэннейшае, Dismantle ачмурэннейшае проста заходзіць, калі вам хочацца проста пачыліць. І я не ведаю, яно падаецца як, ну, типу, а што там такога? Яно выглядае нічога асаблівага, але, ну, я думаю, што тое ж самае з Displaced будзе. Вось, але на практыцы абсалютна зацягвае, вы сядзіце проста, галаву адключаеце, лупіце сцены і шчаслівыя сядзіце, усміхаецеся ў сцену. Вось, добра. Стварыць персонажа. А мы... Было такое ў папярэдняй частцы? Мне падаецца, немагчыма было ствараць персонажа. Барататая жанчына. Кайф. Так. Волосы. Боже, на них аллеры на графоне тут понадавали. Что я ожидаю? Давайте... Я, блин, я нават не еду. Як павінен выглядаць персонаж, які трапляюць, правильно? Абсолютно дефолтны. Ось так. Катошка стварай, на жаль, няма. На жаль, няма. О, боже, ну тогда я вельмі зауважна. Так. Во. Не, ось так. Боб. Где там было? А их нельга покрутить, так, нельга. Что можно было бы, конечно, себе, конечно, накрутить. Так. Ну, гэта, тыпу, дэфолтны персонаж асякае, не? Маль. Вось так. Таму што ён павінен быць падлеткам, ну, вядома. Толькі ён неяк не трапляе, яго твар непрапорцыянальны. Не, давайте нешта, хрен з ім. Не. Вось так зробім. Будзе такі чел. І твар яшчэ які-небудзь. Вось так. Вочы не анімешны, ну, не падыходзіць. Ось. А што ў яго? Не, у яго там нешта галава праціраецца скрозь фрызуру. Мы так не будзем рабіць. Не. Што ёсць? Во, анімешны. Не то. Ладно. Будзе даволі дэфолтна. Усё ж такі. Што яшчэ твары якія ёсць? Яны ўсе прыкладна падобныя. Но все равно мы яго бачыць хутчэй за ўсё не будзем. Это ж Леон? О, Леон. Ось так. Ось так. Не, ён на Леона не падобнае. Не тое нешта.
Чорні волоси, ось прям чорне, але альбо ось такі. Давайте такі, а то я там абсолютно ніякі, чорнота. Во, ось так. Во. Дефолтний персонаж ісікає, все, нормально. Так. Пам-пам-пам. Згенерованные волосы. Так. Добра новина, я фактично скончив прикладати Crysis Remastered, та здається тільки перевірити. Ну, чудовно. А у сенсі, що технічно вже все нормально, то бок можна докладно там нормально все запаковувати, так? Тут... пофіг. А вирілася дорога у Київ-Марш. Дивні гуки доносяться з тої зони. Всі рекомендують триматися у домі і бути осторожними. Окей. У меня что, будет это самое? Навучання у своїй хаті. Розібати свою хату. Ачмуренно. Так. Звичайний день, новий квест. Після того, як ви випадали новини, займіться своїми звичайними справами по дому. Виключить світло, щоб заховати електричність, поглядіть рахунки, виправити ніж там у ванной, і перевірити, що там у нас протікає ніяк дах. Чудовно. Доброго дня, Тенчик. Темний так само у головного героя устракається, зрозумів. Ні, у нас, ну, він криху такий буде. Так, світло виключить. Треба економити електроенергію. Йость, зробили. Проверить рахунки. Йость. Бесконце неоплаченные податки. Там, оп. Что у нас там протекає? А де? А чому ніякий контекстний? А, ось. Все, знайшов. Отремонтували. Дивний гук. На задньому дворі. Ну, хоча б ми перед тим, як нас іншопланетяне скрадуть, ми поспіємо все прибрати. Так, що у нас там? Нічого не бачно. На вулиці, може, з этого боку? Тан-тан-тан. Эта гульня вышла в 26-м году, чому я не виглядаю, якщо це від нулевих? О, ні, яна ще не вийшла. Так. Звуками нешта я реально зробив гласней, але гульня значно гласней, чим я чекав. Ну так, реально, можна яшчэ затішати. Раптово, наверное, просто прям. А як мне отчинить? Не? В чому проблема? Опаньки. Здоров. Я в небезпеці. Дух, что такое? Охотник, ты повинен пойти со мною. Наши сусветы в небезпеці. Портал був створений поміж виміреннями за вельми гігантський кошт. Нема часу обмірковувати. Ти наша опошня надія. Пройди скрозь його перед тим, до того, як усе буде марно. Добре. Летім. Карацей, на конгуні яны використовують той же свій рухавік, який яны використовували для Dismantle, і Dismantle яны распрацоўвалі нешта з 16-го года, по-моему, 17-го. Зараз могу нахлусіць. Але, ну, яны даволі давно клупаліся з гэтым самым. З Dismantle, і, па сутнасці, яны на базе таго ж рухавіка робяць новую гульню. Вось такі, як бы, пачатак. Вось такое тлумачэнне. Я нават не ўпэўнены, што яшчэ дадаць. Вельмі просто гэта настолькі прям две уплаўленыя адна ў адну гульні. Я бы раіў зараз пагуляць ну, калі падабаецца зомбі-апакаліпсіс, это больш цікавае, то я раю Dismantle,
Вось, хаця там пра зомбі гаворка не пра зомбі-апакаліпсіс, там гаворка пра тое, каб раздзяўбаць усё, што знаходзіцца ўвогуле стаіць. Таму любая гульня па сутнасці асноўная не сусвет. Тут як не дзіўна, але асноўная тут ёсць загадкі сусвету, што адбываецца, але гэта не галоўнае ў гісторыі. Галоўнае ў гісторыі то, як вы раздзёўбваеце усе сцены і ўсё, што толькі ёсць. Так, учора быў казус, я перакладаў з украінізатара, у апісанні было напісана, што пераклад быў зроблены на англійскам і на расійскай мове, але, ну, карацей, я калі хацеў праверыць, усё меню крашнулася, нават мовы крашнулася, паказвае тое, што не перакладзена. Добра, што я перакладзенае меню перакінуў на файл з арыгіналу, цяпер толькі спадзяецца, што ўсё спрацуе. Калі не, то гэта камон. Так. Угу. Ну, карацей, бэкапы. Ну, типу, моё, я яшчэ раз перачытаў, бэкапы. Карацей, усё зрабіў дзень, захаваў. Любое дзень. Нават калі ты падаецца, гэта ўсё бяспечна, абавязкова рабіць сабе бэкапы. А то так всю працу можна згубіць на одну памылку, якую звычайная, типу, чалавечая памылка, нічога сур'ёзнага. Любы бы так памыліўся. Так, я магу уявіць, што гэта падарожжа было для цябе вельмі дэзарыентуючым. Але заставацца там было бы значыла бы дакладную смерць. Тое, што ты там бачыў, гэта вечная чума на нашы абодва сусветы. Група, якая называецца назіральнікі, The Watchers, ну давайте назіральнікі, зрабіла планарны рытуал Dimension. Сусветы Dimension, вымярэнне. Рытуал вымярэнняў, каб дапамагчы табе збегчы. Мы скарысталі сілу калодзежа амфоры, каб гэта зрабіць, але зараз усе яго запасы сышлі на 0. Няма шляху назад. Так. Ідзі па шляху, які знаходзіцца за мною, адзіны некрануты цемрай. У канцы яго стаіць партал. Гэты крышталь дасць табе магчымасць прайсці далей. Я ўпэўнена, што ў цябе шмат пытанняў, якія, ну, ты жадаеш задаць, ахоўнік. Назіральнікі чакаюць у лагеры за межамі партала, і яны адкажуць табе на ўсе твои пытанні. Так, Асевіч, так яшчэ прикол, файл XML з remastered версіі не запускае памылку, там я перакладаў Notepad++. Не, ну типу нормально у Notepad++ так перакладаць. Ок. Абсолютно. Так. Я прызямлюся ў дзіўным сусвеце, і у мяне 1000 пытанняў. Дома цёмная жудасная сіла ударыла без папярэджання. Я не магу змагацца з гэтым адзін, так што ў мяне няма ніякага выбару і рабіць тое, што кажа мне дух. Не запускаецца ў Excel. Ну, типу, окей. Ну, типу, XML не заўсёды... Ну, XML ж не адкрываецца Excel. Ну, можа быць, зараз уже адкрываецца, але пачаткова ніколі не адкрываўся. Вось. XML — гэта фармат разметкі, ён не абавязаны там у Excel адкрывацца. Нормально. Ну, на Notepad перакладаць нормально абсолютно. Большую частку часу Notepad++ альбо чымсьці яшчэ падобным. Так. Нататка гісторыі. Кшталт сусвету. Ад калодзежа узнялося першае полымя. З полымя узняўся першанароджаны. Не каб кіраваць, не каб захопліваць, а каб клапаціцца і прыглядаць. Праз нас калодзеж пела сваю песнь. Яна тут. Wellspring — гэта не калодзеж, пардон, крыніца. Гэта крыніца пела сваю песнь. Я просто Wellspring перакладаю як крыніца, таму што ў нас ёсць крыніца ў гэтым самым у Divinity Original Sin 2, і там таксама ёсць Wellspring, а там крыніцы гучыць як нейка лухтататы. Ва імя Арейманаса мы назіралі, каб фармаваць сусвет, які працягнецца навекі. Добра. Разбіць. Гульня. Ты думала, я не ведаю, што гэтай гульні патрэбна рабіць? Ой, блин, яно трошки шкада, яно... Чакайце-ка, яно, блин, прадметамі зроблена.
Просто у Displaced такая штука, што ўсе гэтыя штукі, яны як іконачкі. Типу, ну, яны просто як спрайты ляжаць, і мне гэта падабалася наадварот, яно неяк дадавала адчування. Так. Ну, вось оно, разбурэнне можна рабіць. Мапа. Цудоўна. Ага, я тут, і гэта... мне так і сказалі, што, типу, адзіны шлях, які не запоўнены цемрай. Так, усё астатняе поўна цемры. Coś спрабую выбрацца. Ось там. Максімальная стаміна упала. Добра. То бок, ну, па сутнасці, вось яно абмежаванне, мне кажуць, ісці на свет. Чаму максімальная стаміна знізілася? Яна... ўсё, часовы эфект знік. Мапа праверана, ідзем. Разбіваем усё. Так, мяне, дарэчы, задзёбаў GitHub з гэтай праблемай. Што там? Ён зноў упаў? Я просто не карыстаюся дэскрытным прыладай GitHub. Зусім. Вось усё. Таму у мяне я нават не ведаю пра што тут. Можна ісці ўжо даўно далей, але як жа ж не раз'ёбаць усё, што бачыш, правильно? Вы вось гэта будзеце гэтыя гукі чуць на працягу астатніх 3 гадзін стрыма. Нон-стоп просто. О, кусты можна яшчэ разбіраць. Цудоўна. Новы матэрыял. Цудоўна. Вітаю, Фэй, вітанчкі. Зараз увесь лут будзе маім. Так. Ага, у нас... Пачакайце, у першай частцы скокаў, дарэчы, не было. Ну, я кажу, што першай частцы, але літаральна, блин, реально скок ёсць. Ну вось, я купляю здароўе. Окей. Доўга на іх не застанешся. Так. Шифтом можна бегаць, добра? Гэта не разбіваецца. Так, дайце-ка я трохі перасуну спіс лідараў. А то вам не ўсё бачна. Ну, там не той, каб шмат, але там узровень. І яшчэ... ВТР-ка код. Давай ты вось сюды пойдзеш. Так. Добренько. Что-нибудь яшчэ зламаць тут можна, не? Можна? Кветку вось гэту. Блин, а вот гэту кветку не зламаць. Эх. 12 пашкоджанняў патрэбна ад зброю. А вось гэта можна раз'ябаць? Так сама не. Кусты тады пойдуць просто распілім іх. Просто раздзёбыванне ўсяго дае досвед. Разумелі. Гэта прям карысна. І вы чым далей гуляеце, тым больш у вас крутая зброя, вы раздзёбваеце больш крутыя рэчы і, ну, гэта не самае крутое насамрэч. Але тое, што і вы раней мелі перад сабою, яно лёгка разваліваецца просто в удар, там просто зачышчаеце тэрыторыю ад усяго. Так. Ага. Забраць усё. Дайце-ка. Інвентар. Перапрануцца. У піжамцы... Так, гэта піжамка ёсць. Якая не дае брані ніякай, так? І гэта не дае брані. Навошта мне тады апранацца? Але можна ў піжаме пабегаць. Цікава. Прадмет які горш, чым наш пачатковы прадмет. Отдалить камеру. Так. Ага. Не, бессенсовно. І вось он портал. Можна яшчэ нешта па дарозе зламаць перад тым, як я туды пайду? У мора. Блин, а я там не утонул? Я ж могу потонуть. Так. О, тут можно плавать. Залазь назад.
Окей, ладно. Яны дадалі штосьці ў гульню, акрамя таго, што гэта просто тая ж самая гульня ў іншай балонцы. Окей, тут ёсць магчымасць плаваць. Так, крышталік адзін патрэбны. Телепорт у Кеймай. Давайте, поехали. Давай, портал. Вядзі мяне. Нікога не бачу, ніякіх назіральнікаў. Але з плюсаў ніякіх ворагаў таксама. О, наступны ўзровень. Я стаў больш дарослым і мудрым. Так, добра. А, тут яшчэ рэшткі парталаў. Альбо недабудаваных, альбо пашкоджаных. Окей. А што, а ўвогуле ніякіх назіральнікаў, так? Так, скончыў працу, запушыў файл у main і ціскаеш на выйсці. Тут пачакай, трэвелер. Я яшчэ не абнавіўся, закрыеш, усё перападзе, ўсё зламаецца. Думаеш, ок, пачакай, чакаеш. Один способ проверить, обновилось, и попробовать вывести. Мало того, загрузка обновления гита у системы не в приоритете, тому чекать можно реально долго, пока тебе не дозволит закрыть додаток и пойти спать. Ой, лухта якая. Просто, ну, я реально, я вельмі не люблю карыстацца дадатковымі штукамі. Ну, ладно, не вельмі я карыстаюся дадатковымі штукамі для камітаў, але... О, щось я яшчэ там зламаў. І нават не заўважыў, там шкло нейкае разбілася. А, там шкляночки. Шкляночки. А, яны па аднаму досвіду гэта, не в чым. Так, мапа мясцовая. Добра. Карацей, так, я просто пазбегаю такім карыстацца. Вось, таму што якраз такі вось да такіх праблем, якія на працягу калі б яно не было, я заўсёды, ну, яно заўсёды нейкая праблема ўзнікае. Вось. Я ніколі не атрымліваю нейкіх вялікіх бонусаў ад такіх прылад, калі яна асобная. Калі яна яшчэ ўбудавана ў што-небудзь, то яна звычайна нармальна. Але заўсёды ёсць абмежаванні пэўныя, і таму гітом прасцей карыстацца проста гітом. Ну, то бок праз кансоль. Вось. Там ніякіх абмежаванняў няма, багаў няма. Ну, я ні разу не сустракаў за 15 гадоў. Нічога такога не было. Ладно, я не 15 гадоў, там, можа, 12. Але, ну, вы разумееце, як бы, розніцу. Невяліка. О, то есть сабраць можна. Вітаю, Вячеславіч, вітаночки, вітаю. І у нас сёння вельмі верагодна, што пераможа Don't Starve Together. Прям амаль прадбачу гэта. Але можа хтосьці сядзіць і чакае з сваімі мульёнамі і каб перамагчы што-небудзь іншае перамагло. Так што яшчэ паглядзім. Я літаральна прям усё ламаю. Можна, у прынцыпе, спакойна ісці наперад, няма неабходнасці прям так шчыльненька ўсё дзяўбаць. Але ж гэта досвед. Куды ж без яго? Гэта ўвогуле асноўная гульні, ну, асноўны рэсурс, па сутнасці, досвед. Без яго. Арыгана абяцала не страйкс again. Я думаю, што ў Арыгана вельмі, насамрэч, плюс-мінус... А, не, яна, дарэчы, апошнім часам яна нешта актыўна ні на што не закідвае, яна падрыхтоўваецца для нейкай аперацыі. Так, усе гэтыя назіральнікі, яны мёртвыя. Это не так павінна было пачацца, кажа дух. Ты павінен быў сустрэцца з маім народам тут. Назіральнікі сабраліся, каб сустрэць цябе. Культ быў атакаваны да таго яшчэ, як мы маглі... культ атакаваў нас да таго, як яны змаглі прадыктавацца. А пакуль я застануся тваім гідам. Твоё падарожжа толькі пачалося, і я ўсё яшчэ веру, што можам сфармаваць яго канец разам. Адзін з ахоўнікаў перажыў атаку высокага рангу. Яго забралі, альбо, ну, выгналі. Альбо выгналі, я не магу гэтага сказаць. Ну, я пакуль яшчэ не ведаю. Што важна, тое, што ён не павінен быць далёка. Так, добра. Гэта тыя, хто павінны былі мяне сустрэць. Нешта пайшло не па плану. Вітаю, Рэгана. Мне просто падаецца, ты даволі даўно нешта не... О, чакайце-ка. Вось, скласці прадметы.
Янот крыху па-іншаму, мне падаецца, працуе, так? Я закінуў усё у... ну вось, вопратка, ежа, матэрыялы. Добра. А ёсць месца апгрейду? Вось ён. Варштат, правильно? А ў сэнсе я не магу... Ага, мне патрэбна адчыніць рэцэпты спачатку. Добра, кніга, рытуал. У нас атрымалася адкрыць апошні працуючы партал у цэнтры нас і дасягнуць міфічнага калодзежа, ну, крыніцы, міфічнай крыніцы. 6 амфар было скарыстана на рытуальны круг. Наша лёс залежыць зараз ад поспеху гэтага рытуалу. У гэты момант можа быць наш самы апошні шанец, каб змяніць, ну, як гэта, змяніць хвалю і перамагчы вечных. Ось так вось, яны вельмі спадзяваліся. Вось, карацей, просто мне падаецца, што ты, Рэгана, нешта даўно не закидывала ні на што. Ну, не, закидывала, просто што мне падаецца, у тебе там уже копіш на штосьці. Штосьці плануеш. Я трэці дзень ствараю партыю Banquet for Fools, мне вельмі цікава даведацца ўражанне рэльефа ад гульні, але я пачакаю, бо вельмі ўжо настроілася на каву. Окей. Ну, Banquet for Fools ўжо набыты, ён ляжыць у бібліятэцы, ён гатовы. Можна тут сцены раздзяўбаць, а? Пакуль не, у мяне не хапае сілы раздзяўбаць усё. Ладно. Пойдем отсюда. Куды там мне? Дайте мне рецепты, дайте мне рабіць штуки. Я ждаю уже рабіць штуки. Вось он. Так. Як гэта? Нізкаранговы культіст. А яшчэ адзін еретык. Альбо ты ахоўнік, аб якім усе гэтыя клятыя назіральнікі шапталі. Неважна. Культ, як гэта, крываточага, крывавага вока, блідзін ай. Ну, яно цякучае, крыва-цякучае. Як, блідзінг будзе? Добра. Карацей, культ крывавага вока, я так его буду называць. Так. Разбіў твой маленькое коло і забрал у твайго даражэнькага лідара. Абуджэнне, перанараджэнне мяне зараз прызывае. Пакланяйцеся неадміручым багам. І помер. Кляты лутаман. Не, гэтая гульня, карацей, яна якраз такі пра вось лутаманства, карацей, лутагоблінства. Вам літаральна самый кайф яе якраз такі вось у гэтым працэсе. Яно выглядае як не вельмі, але геймплейна гэта проста чмурана, я вам скажу. Яно спачатку тыпу як, ну, што там? Да што там такога? Ну, тыпу, я ж гэта не павядуся, правильно? Я ж не буду дзяўбаць. О, дарэчы, ліхтар дарожны. Вось, я ж не павядуся на гэта, я ж не пачну дзяўбаць усё і это самае. Буду шалець ад таго, што мне падабаецца, што я магу раздзяўбаць амаль усё. Ну, тыпу, акрамя, можа, сцен вось такіх вось прям гіганцкіх. Хаця нават і яны пад пытаннем. Так, вось іх раздзяўбаць нельга. Усё акрамя вось такіх вось гіганцкіх. Вось. Я думала, пачакаю, пакуль ён будзе на прыстойнай зніжцы, каля той польскія кошты, ты ўзяў набыў. А яно было на зніжцы. На даволі прыстойнай зніжцы. Я ж пад гэтую самую. Ну, пад... Як жа ж яна... распродаж быў летні, я тады набыў. Там ужо было... Я амаль усё са зніжкай набыў. На жаль, толькі English. Я скажу, тут не так шмат тэксту. То бок, ну, зараз накидываюць. Я раю, насамрэч, Dismantle, то бок папярэднюю гульню студыі. І яна, ну, калі зомбі не адштурхоўваюць, то яно самае тое. Дарэчы, можна... Блін, я прадзяўбаў. Вось. Лагер ўсё яшчэ трохі цёплыя. Запаліць яго можа дазволіць вам запланаваць наступны крок. Як? Вось, распаліць. Веды. Воу! А гэта больш, чым у Dismantle, по-моему. Ну, не факт, што, канешне, гэта ўсё даступна будзе, але вось у мяне. Камедную сякеру, ну, самая базовая пакуль. Базовая перапрацоўка. Давайте сякеру. Адчынілі сякеру. Базовая перапрацоўка.
І ўсё, так. Можна, каб адпачынак атрымліваць. Так, давайте-ка перапрацуем. О, мультиплеер, добра. В першай частцы я не упэўнены, што мультиплееры есть. Можа быць, таму яны другую частку запілілі, каб мультиплееры мець. Так, скрафтить. Добра. І тканіну вось гэтую. Блин, мне патрэбна гэтай самай больш ткані. Во, сякера. А можна дзесьці... Так, таб, гэта вось мае прадметы. Якая паміж імі розніца? Біта 5. Абарона 10%. Верагоднасць... Карацей, ва ўсім лепей. Типу, ну, абсалютна бессэнсоўную біту зараз сабой насіць. Яна прям нічога не дае. Так. Яна прямо ва ўсім лепей. 7 пашкоджанняў, 10 энергіі. Верагодна сабраць дадатковыя рэчы і верагоднасць накінуць крывацёк. Добра? Давайте сякера. Мне патрэбна яшчэ тканіны, ну, гэта лісце, каб сабе ляжанку зрабіць, каб можна было ў лагерах адпачываць. Так. Поделюся жаночай радасцю. Падабрала правільную, даволі недрагую пеначку для твару. Нарэшце без высыпання ў тлушчы, якія скончваюцца ў галкі. Ух. Не, ну гэта, типу, кайфовая штука. Разбіць. Так, чаму прырвалася? Чаму мінус 3? Якога хрена? Так, рэальна дропы. Абсалютна без прычыны, просто дропы. А, не, пачакайце-ка, не дропы. Не. Это были не дропы. Гэта Twitch. Гэта Twitch. Это подается Twitch. Потому что ніводнага дропнутага фрейма. Просто, типу, сувязь упала. І ўсё. Я разберу кабель. Дык не, я ж толькі дрэва пакуль б'ю. О, дарэчы, я ўжо магу скрыні пэўныя разбіваць. Во, пайшоў працэс. Бачыце? Так. Мне патрэбна кусты гэта яшчэ. Угу. Мне няма скіла, каб збіраць ежу. Давай куфар. Што там? О! Добра, у мяне ёсць дастаткова, я зараз магу паляпшэнне для лагера зрабіць. Так. Сякера у меня уже есть, вось гэта. А, 4 з 4, пачакайце-ка. Оп. 6, я, можа, лішнюю зрабіў. Так, веды, і вось на паляпшэнне для лагераў. Уся, можна дадатковы бонус на атаку аб'ектаў, я атрымліваю бонус. Окей. Можна паспаць да ночы і палечыцца. Не, пакуль не будзем лячыцца, класціся. Прабрацца за барыкаду. Гэта адзінае, што мне патрэбна, так? А, там яшчэ не разведаная тэрыторыя. Давайте яшчэ паглядзім, што яшчэ у наваколлі ёсць. То што мы проста возьмем ды пойдзем адсюль. Вітаю, вулчары. Nancy drew the secret of Shadow Ranch. На Nancy Drew The Secret of Shadow Ranch отправляется 2500, дякую вялікі. Я адразу скажу, што 416, типу, 2/3 вычытана. Засталося яшчэ 3. Недачытана яшчэ. Так. А там я не уплыву, правильно? Мне ж я ж не могу без конца плавать. Альбо тут. А, тут можно ходить. Last train А, home. ось тут плавать починаем. Не-не-не, тут я помру. Не-не-не-не. На Last Train Home отправляется 500. Дякую, Ріки. Дякую. Ти-ди-ди-ти-ди-ти. Ти-ди-ди-ти. Ари-ти-ти. Просто чому до тому? Камяни же я не могу разбивать, правильно? Не секерейша.
Ага, у мяне не падыходзячы тып пашкоджанняў для камянёў. Зразумеў. Окей, пытанняў няма. Яйкі скрасці. Не, нам патрэбна здольнасць навучыцца. Нават яйкі не скрадзеш. А тут дакладна можна рыбу лавіць. 12 пашкоджання патрэбна гэта. О, конусы. Пластиковые конусы. Што ім даюць? Матэрыял, пластик. Цудоўна. У нас з'явіўся пластик. Куды гэта вядзе ўсё? А, у тупік, цудоўна, вось куды гэта вядзе. Ну, наколькі я бачу, вось часткі нашага сусвету тут трапляюць вось такім чынам. То бок з нейкай псутай, якая паўсюль знаходзіцца. Ладно, идем туда. Так, тут докладно мне потрібно камені разбивать. Это я не умею. На тебе конус клятый. Так, так, мы показываем свое доминование над конусом. Это что, он расслабился, правильно? Давайте, у нас чаго не хапае, так это рослинок, на самом деле. Так, добра, отправляемся на полночь. Вось зараз уже пойдем, куды нам кажуць. А то што я... Што, я адразу павінен ісці, куды яны мне кажуць? Я іх слухацца не люблю. Добра, начиняйте двери. Выпускайте меня отсюль. Так, що у вас тут? Вёска Карку. Добра. Ідем у вёску. Тільки каменчики зберем з собою. І яшчэ вось гэтыя. Добра. Вёска Карку далей на захад. Окей. Трохи монітор поправлю. Оп. А лепей бачна. А то отсвечивает трохи от соненька. Так. Дзеянні убойцы выкарыстоўваюць стаміну. Добра. О. Можна нацеливаться на ворога. Окей. Блоковать, атаковать, ухиление, перекаты. Добра. Где ворог? Нас до бойки потрактовали. А як аддаць усё? Типу, вось. Ну, аддаць усе прадметы. Нешта мне не падабаецца, як інвентар працуе. Мне падабалася ў Dismantle, што гэта мінімальна менеджмент інвентара ёсць, а тут нейкія дадатковыя дзеянні патрэбна рабіць з гэтым. Ну, вось. Можа быць, яно спецыяльна для чагосьці, але... Не ведаю. Сумневы у мяне ёсць. Што это такое? О, можна гатаваць. Так. Не хапае ні матэрыялаў, не хапае ведаў. О! Пазбіраць. Добра, тут месца можна вырошчваннем займацца. Так. Але гатаваць мы не умеем, правильно? Не, могу. Суп. Добра. І потім я яго павінен карыстаць прям есть, правильно? Ага. Я не ждаю, гэта есть. А чаму? А чаму ты не ждаеш гэтага? А, ён просто дае лячэнне, правильно? Нічога такога. Туалет. О, можна туалет знесці. Цудоўна, я ўжо магу такое рабіць. А, там унутры толькі сядушку я зламаў, карацей. Не сам туалет. Бульбу саджаць. Ну, пакуль да бульбы мне падаецца яшчэ рано. Паглядзім, зараз тут яшчэ мяне ведуць кудысьці. Я так разумею, жадаюць, каб я сюжэцік паглядзеў. Трохі
мне больш спадабалася пачатковая лакацыя у Dismantle. У сэнсе таго, што яна хоць і абмежаваная, але там літаральна ўвесь геймплей, па сутнасці, гульні ў адным вельмі сціснутым, як бы, канцэнтраваным месцы. О, тут можна... Так, оп. Ай, не атрымалася, не заскочыў. Зараз там можна да куфара нейкага дабрацца. І... Так. Просто, ну, зноў жа, тут я раблю дадатковыя клікі па асяроддзю, ну, па інтэрфейсу у Dismantle, зараз, каб іх не пераблытаць. У Dismantle гэта літаральна адзін клік, адчыніў куфар, усё забралося. І ты адразу бачыш, што ў цябе у куфары, ну, па сутнасці, у інвентары табе не патрэбна нейкіх дадатковых дзеянняў, абсалютна. Ось. Мінімальна. О, ну, рэальна рэчы з нашага сусвету. Толькі не разбіць іх. Так. Так, а туды я просто так не траплю. Ну так, там абрыў, і мне туды патрэбна. Можа я праз ніз там абысці магу. Там што дарога вяла то мяне ўсюды, у гэтым напрамку, прыкладна. Вось яна ідзе. Па гэтай сцежцы, я так разумею, пройду. Опанькі, курыца. Тушка, очпіся. Ейк. Паляванне, навык падвысіўся. Тут у кагосьці месца адпачынку было, а я тут такі ўзяў усё і раздзяўбаў. Я не магу сякерай пластыкавыя сядушку разбіць. Эх. Навошта гэтае ўсё? Так, я нам прапаную мне ўніз саскокнуць. Гэта ж не будзе магчымасці вярнуцца назад. Я не жадаю. Я не ўпэўнены, што гэта правільны шлях. Паляўнічая платформа. А, вось сюды. Не, это я кудысьці ў бок пайшоў. Вяртаемся назад у лагер і ідзем на поўнач. Так, вось она. Мне нават указальнік просто туды стрэлкай показывалі. Вёска карку. О, конусы яшчэ. Мне вспоминается манга аниме Gate Japanese Self-Defense Force fought in their land. Ладили контратаку на земле Эндора. Угу. Окей. Так, где там? Где там? Опаньки, трактор. Я нічога з гэтым зрабіць пакуль не магу, так? Я нічога збіраць я не магу. Эх, лухта ўсё. Ну што там, вёска? Магічная. О, тут живые люди нормальные, адекваты ёсць. Брама закрытая. Магчыма, стары ведае чаму. Эй, мужик. Стой там. Дай-ка мне нагледзець цябе. Ты не адзін з гэтых культыстаў, так? Нават увогуле тут робіш. Яны скралі назіральніка. Я упэўнены, наш цудоўны лідар можа адказаць табе, распавесці табе, але я не запушчу цябе ўнутр у вёскі просто так. У нас скончваецца ежа, так што прынясі мне грыляванае белае мяса і, магчыма, я цябе запушчу. Добра? А у вас кастрыку тут паблізу няма? О, ёсць. Цудоўна, я магу прыгатаваць, можа быць. Можа быць... А, не, я ж магу гатаваць толькі ў пэўных месцах, правильно? А, пэўнае месца знойдзена. Ідэальна. Жыццё тло. Что такое Метаігор? Уже другі дзень жыццё тло. Так, грыляванае белае мяса, цудоўна. Прынесці назад яго каўрі. Каўрі, трымай. Ведаеш, што ты ў парадку? Выбач, што быў грубым дагэтуль, але рэчы ідуць не вельмі ўдала. Я для цябе адчыню браму. Наш лідар Бренгільда павінна быць на іншым баку вёскі. Добра. Чаму полымя блакітнае? Магічнае, таму што. Так.
Тут аўтобус прызямліўся ў дом. Так, я зразумеў, у вас праблема, рэальна праблема. У вас і хаты пустыя нешта стаяць. Просто тут адбываецца ўвогуле. Можа вам хату раздзяўбаць? Эх. Вось так хату паспрабуеш раздзяўбаць, і не ўсё можна раздзяўбаць у хаце. О, дыван можна разнесці. Цудоўна. Якраз хацеў. Пум-пум-пум, пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Вітаю, Рэйкел. Я спадзяюся, гэта не твоя хата, вось толькі што, якой я быў. Гандляр сышоў даволі даўно, перад тым, як з'явіліся пачвары. Я просто спадзяюся, што з ім усё ў парадку. Ужо цэлыя гады прайшлі дрэнных прадзнаменаванняў. Першыя дзіўныя аб'екты сталі з'яўляцца. Потым выспа раздзялілася, зараз культысты. І ці прыгадала я пачвары, так? Окей. Так, можна дыялогі пераглядзець. О, яшчэ мужик. Лемет. Вітаю, падарожнік. Можаш карыстацца маімі інструментамі. З правільным досведам ты можаш выкаваць зброю у любых тыпаў. Я занадта стары для молата, так што мой сын павінен быў заняць маё месца. Замест гэтага дурань збег тыдзень назад, 2 тыдні назад. Не клапачуся, просто на раздражнёнае, што ён пакінуў нескончаную працу. Угу, нормально так. В принципе, справедливо, ладно, як скажеш. Так. Варта мне гатаваць гэтае мяса? Не варта. Яно дае толькі здароўе, а мне не тое, каб яно патрэбна. Так. Ну, каменная сякера гэта адзінае, што можна, і я не ведаю, што гэта такое, таму я не буду гэта кранаць. Добрая ідэя. Я думаю, што пакуль не буду разносіць яго хату. Пачакае пару дзён. Так, Брунгідда. Каурі запусціў цябе? Я толькі спадзяюся, што ты не яшчэ адзін чалавек, якога прыйдзецца карміць. Ты шукаеш прытулку альбо штосьці яшчэ? Я зразумела. Згублены назіральнік. Ты на вельмі дурным падарожжы. Паглядзі за гэтыя сцены. Фермы былі поўнасцю запоўнены пачварамі. Нават калі ты неяк пройдзеш міма іх, лагер культыстаў поўны ўзброеных ідыётаў. Это лагер, там, дзе яны трымаюць сваіх вязняў. Я не буду з цябе спыняць ад спробы, але цябе проста там заб'юць. Вось. Окей, ладно. І мы туды не пойдзем. Яна сказала, што гэта небяспечна, і я яе паслухаў. Вось і ўсё. Канец гісторыі, ведаеце? О, чакайце, как гэта дом нейкі развален, там, можа, ніхто не жыве? Як гэта значыць? Што ён для майго поўнага агляду, падрабязнага агляду. Дзе там дзверы уехала? Ага, патрабуе 40 пашкоджанняў, каб увайсці. Ладно, пачакаем майго дэтальнага агляду трошкі больш. О, маланка. Што з вами не так? Чаму тут слупы? Блин, гэта круто прям выглядае, слупы карацей для, электраперадач. Такія, чаму яны іскраць, гэта пытанне, конечно. Так. Ага. Можна перапрацаваць. Патрэбна 3. Ладно, зараз знойдзем. Патрэбна 3. Coś з гэтага павінна даць мне 3 штуку. 3 ўжо ёсць, але я яшчэ гляджу. Оп, цудоўна. Распіліць можна проста. Оп. Што я з гэтага атрымаю? Дошкі. Цудоўна. Але яны мне не патрэбны. Ну, цудоўна, знайшлі месца, дзе можна піліць. Не тое, каб яно было патрэбна, прям патрэбна.
Дарэчы, я ж 3 ўзровень, правильно? Я магу паглядзець, можа быць, якую-небудзь яшчэ штуку сабе атрымаць, раскрыць. Так, вёска Карку. Дзе там было месца адпачынку дзесьці? Во, ўсё ў самым цэнтры вёскі. Новыя веды. Так. Дадаткова. Каменны молат. Гучыць файна. Далей трываласць. І можна пачаць рабіць сабе новую вопратку. Угу. Патрабуе тканіны. Это мы адкрыем сабе. Няхай вопратка будзе. Молат жадаю. Угу. Трываласць. Максімальны запас стаміны. Блін, лук патрэбны. Зборшчык. Жадаю. Ага. Вось грыляванае белае мяса. Жывёлкі пачынаюць выкідваць, з іх падае больш ресурсаў. Ну, гэта мы пачакаем. Так, камень. Мне дакладна спатрэбіцца каменная булава гэтая і вопратка новая. Правильно? Я жадаю выглядаць... трываласць яшчэ можна. Тут сабе зробім. Так, трываласць. Можна да раніцы паспаць і адпачыць. Але мы зробім не гэта. Зробім... Так, молот. І ён яшчэ крыху лепей, чым тое, што ў нас. Угу. Крафтим. Вопратка. Мы зараз, як селянін, хутка будзем выглядаць. Цудоўна, вопратка ёсць, і яна крыху лепей, чым тое, што на мне было. І зараз гэтая булава, яна лепей, ну, агулам лепей, чым тое, што ў мяне сякера была. Цудоўна, і зараз паспім да раніцы. Так. Добра. І гэта павінна даваць мне бонусы. Нейкія бонусы зверху. Павелічаная хуткасць атакі супраць аб'ектаў, а рэгенерацыя стаміны павелічаная. Самы момант пайсці і біць пачвар гэтых. Ахоўнік. Я ведаў, што гэта толькі пытанне часу перад тым, як праблемы знайдуць нас на нашай маленькай выспе. Чуткі ад падарожнікаў распавялі, што непакой і хаос, які адбываюцца на іншых выспах. Добра. У вас тут выспавая, карацей, ўся. Макстэбы наносіць больш пашкоджанняў. Нацэліцца бла-бла-бла. Это мы ўжо ведаем усё. Так. Ну што, пачвары? Блакаваць. Во, пачвара. Ты не чакаеш гэтай атакі. Бэкстэп. Ё-маё. Нармальныя такія. Ну, досвіду затое даюць. Але яны небяспечныя, ні халеры. Так, памерлы чел. Это не разбіць. О, мяне заўважылі. Добра. Нормально. Штось з іх падае. Нейкі невядомы ресурс. Эй, хлопча. Оп, нормально. Далі рады. Што гэта такое? Угу. Безмяжовая пыл. Рэшткайт вечных. Яна сухая, рэактыўная і вельмі выбуховая. Ключавы рэагент для выбуховак. Ідэальна. Я з гэтай булавою. Так. Ну, досвіду яны да халеры даюць, так што, в прынцыпе, гэта нормально будзе. О, клеткі гэтыя можна па... Не, патрэбна 45 пашкоджанняў. Халера. О, дарэчы, праменнікі ў небёсах. Окей, ладно, потым разбяромся. І, дарэчы, гэта мы на шляху у якраз такі... Блін, мне патрэбна ежа тады да халеры. Калі я жадаю тут рэальна чымсьці займацца, мне патрэбна рэальна прям шмат ежы. Таму што, ну, так, не той, каб шмат чаго зробіць. Але акрамя гэтага мне лук-парей гэта патрэбны. О, 4 штукі якраз такі. Мы зараз вернемся назад.
Праблема з гэтымі прадметамі, то, што яны на зямлі ляжаць, то, што іх будзе горш заўважна, чым у першай частцы. У першай частцы яны так абыходзілі праблемы з гэтым самым. Да таго, што гульня, па сутнасці, поўны момант перапоўнена рэсурсамі, і вы, па сутнасці, разгружаеце працэс гульні тым, што збіраеце, ну, разламываеце ўсё. Гэта дапамагае. Так, веды. У мяне вось оно. Трываласць. Лук парэй гэты патрэбны. Ёсць. Газары. Можна лавіць рыбу. Там на 6-й ўзровень увогуле. Ты што такое? Угу. Слінг. Ну, гэта прашча. Няблага. Няблага было бы файна, конечно, сабе атрымаць. Але там тканіны патрэбна. Я пакуль няма. Зрабіць шчыт можна. Зноў тканіна патрэбна. Пакуль што упіраецца ўсё ў тканіну. Але мы можам рабіць яе, по-мойму, так? Крафт. Так. І мне для яе патрэбна што? Мне патрэбна ўсе кусты біць па дарозе. Ідзем біць усе кусты па дарозе. Мне патрэбны кусцікі. Ось зараз ужо невялічкі апгрейды, але кусты ўжо проста знікаюць. Так, мне іх патрэбна значна больш. Гэта пакуль рана разбіваць. Ну так, я не бачу нешта кустоў больш. Эх, халера, хацелася б. Каго б'ем? Пачвар, увогуле ўсё. Прям усё. Усё, што бачым, тое б'ем. Тут вельмі проста з гэтым. Але мне ў першую чаргу патрэбны кусты. Зараз яны самыя мае ворагі. О, цудоўна, гэта можна разбіць. Які ж запечаны камбер смачны. Ух. Так. Так. У розных зброі розныя тыпы, я ўжо зразумеў. А вось і лагер, у які мы шлі. Тобто пакінуў інструменты просто так ляжаць. Я павінен імі скарыстацца. Так, вы навучыліся крафціць і скарыстацца наборам будаўніцтва. Можете чакаць, што будуць лагеры за кожным кутом, так што вам придется будаваць... вы не будете... Вам придется... Зразумеў, розніца прынцыповая паміж гульнямі. У першай, у Dismantle, па сутнасці, вы залежыце ад лагераў і таго, як пабудавана лакацыя. Тут вы павінны самі сабе зручна рабіць. Так што вам придется будаваць свае лагеры з гэтага. З гэтага увогуле лагераў не будзе? Ё-маё. То бок прям сам сабе будую лагеры. Окей, я зразумеў. Это вельмі такая, ну, здаецца, не важна, але ў той жа момант вялікая розніца паміж гульнямі. Абваліўшыся руднік. Яны прапануюць мне прям тут яго пабудаваць, так? Добра. Пабудаваць лагер. Мне патрэбна 4 каменя. Ага. Окей, я зразумеў. Камяні прыйдзецца забываць. Так. Я не вар'ят, не, я абсолютно адекватны. Так усе вар'яты кажуць, я ведаю. Природа дорыць боль. Ты пра гэта сам пра адсутнасць часочнага хлебу зараз, так? Яшчэ месяц нельга. Окей. Блин, так. Балюча. Так, каменчики, ты не разбиваешься. Давайте тады, значит, мы не привязанные, да, мы сами вырашаем, где будут лагеры наши. Давайте поставим першие тут. Так. Развесці полымя. І тады атрымліваецца свой куфар, якім шэрыцца паміж усімі лакацыямі. Я магу і тут жа і пачаць яго рабіць, так? Будаўніцтва лагера, будаўніцтва куфара. Патрэбна што? Каб навучыцца, трэба марбл, боже, мармур. Добра, будаўніцтва лагера. Навучыцца, добра, станцыі крафтавыя і ствараць, ну, добра, крафтавыя станцыі і камяні, грінстон, карацей. Давай-ка.
Стэш патрэбны. Блін. Без мармура гэта будзе вельмі складана. То бок, ну, мне патрэбна атрымаць сабе... Можна мне мармур, ласка? А то танненька атрымліваецца. Але не вар'ят таксама кажуць. Яны ўсе вар'яты. Вежа мага вар'ята, было бы кайфова. Блін, я... Шкада, што з Archmage Rises трошки складана, там з распрацоўкай ўсё ідзе. Там час часу чел выкладвае, якая ходзе распрацоўка, ідзе яна так сабе карацей. О, 100 з тэлевізараў. Бачыце там наверсе? А давайте-ка мы спрабуем 100 з тэлевізараў гэта здабыць сабе. Нормаль даўно на Twitch не заглядаў. А сваімі справамі займаецца. Хутчэй за ўсё агушкай. Так. Патрабуецца 9 пашкоджання. А у мяне не 9 пашкоджання з гэтым. Ой, пачвара, адчапіся. Я, на жаль, нават тэлевізора разбіць не магу. У мяне я настолькі хіленькі. Так. Ладно. Тут нічога такога. Давай яшчэ вораг. О, у мяне толькі 7 здароўя, я толькі зараз уважу. Так. Калі 7 здароўя, гэта дрэнна. Давайте-ка... Блін, гэта ўсяго нічога дае. Лук-парэй таксама, трэба прыгатаваць ежу. Вяртаемся ў горад, а то мы зараз памрэм. Толькі варыянты недаабследаваныя. Ну, вось усё, в гэтым свеце ёсць толькі два тыпы людзей. Тэлевізары павінны быць разбураны, і Facebook. О, калі ждаеце чаго паразбураць, вось Dismantle, Displaced, самыя тыя гульні. Так. Мы вернемся, і я жадаў палепшыцца. І нам патрэбна ежы панарабіць. Увогуле, прыгатаваць сабе. Вось гэта. Будаванне лагераў. Навучыліся новаму. Адзінае, я ўсё яшчэ не магу... Мне патрэбна навучыцца рабіць сабе скрыні гэтыя, стэшы свае магічныя, якія шараць, па сутнасці, інвентар. Ну, дадатковы інвентар, як бы. Паміж усімі лагерамі будуць. Будзе карысна. Так, шчыты я яшчэ не магу рабіць. І гэта я не магу рабіць. А гэта таксама не атрымаецца. Так, тады прыгатаваць ежы, таму што, як вызначылася, яна важная. Прям будзе джэм можна прыгатаваць і суп. Ну і пасмажыць мяса. Гэта пасмажанае мяса нам для паляпшэнняў патрэбна, таму мы яго зараз вельмі асцярожна з ім. Дарэчы, пачвары не аднаўляюцца, калі я... Проста у Displaced... Ой, Dismantle, блин, я зараз... плытаць іх буду. У Dismantle, па сутнасці, як у Dark Souls. Сеў на лагер, аднавіліся ворагі. Мне цікава, можа быць, тут калі спаць канкрэтна адпраўляеш, тады яны аднаўляюцца, але пакуль не, пакуль абмежаваная іх колькасць. У нас, дарэчы, нарэшце з'явіўся лук-парэй, за рысам ён вельмі смачны. Гэта ты пра гульню, таму што там лук-парэй толькі што ў мяне якраз быў, альбо увогуле. Так, яшчэ. Збіраем розную луфту. Это наша ежа будзе. Можна воркбенч сабе тут зрабіць якраз таки поблізу. Давайте-ка. Так, пашукаць іншае для крафта. Чаму я не магу яго пабудаваць? Таму што у мяне не хапае дрэва і камяней. Правильно? Правильно. Дрэва і камяні. Раз такая справа, то рубім дрэвы. А чаму, блин, не хапае сілы? А гэта мне нельга, таму што не той тып. Правильно? Не той тып. Чаму? А ну верніце мне. Да божухна. Чаму я такі слабенькі? Так. Ось, хаця бы камень раздзяўб'ем. Не, просто я не ў краму, але ўзгадала, бо ты казаў парэй. Угу. Кайфова. Не, ну тыпу. Усё гэта. Так. О, сметніца. Яшчэ больш пластыка, які мы пакуль не ўмеем нікуды прымяняць абсалютна. Так. Таксама так пашкоджанняў не наносіць. А можна дрэва нейкае, якое магу зваліць? Вось гэта, напрыклад.
Чаму 12 пашкоджанняў? Вы ачмурылі? Я дагэтуль дрэва рубіў без праблемаў. А, я яго не рубіў, я ламаў дошкі вось такія. Усё, вось так я рабіў. Дакладна. Дакладна. Так, і яшчэ каменчик. Не? Не ты. Ты? Не. Можа ты? Цудоўна. Ёсць. Дрэва нам наесла 12 пашкоджанняў. Не, просто тут ёсць мяжа. То бок пэўныя штукі можна разбураць толькі калі вы маеце пэўную колькасць пашкоджанняў, а ў гэтай гульні яшчэ і тып пашкоджанняў. Тут ён больш відавочны. У Dismantle таксама ёсць такая механіка, тыпу тупымі прадметамі. Некаторыя рэчы лепей рэзаць пэўнымі прадметамі. Тады вы дадатковыя пашкоджанні тыпу наносіце. Тут яны проста раздзялілі на тыпы і стала прасцей арыентавацца трохі. То бок у вас ёсць канкрэтна жадаеце дрэва рубіць, вы яго молатам не разрубіце. Вам патрэбна сякера, нешта рэжучае. Прям такія вельмі дакладная, празрыстая сістэма стала. Так, па-па-па-пам. А я хацеў навучыцца... я хацеў пабудаваць тут. Так. Тынц. Вось. Але цікавая штука ў тым, што, па сутнасці, пакуль я не змагу поўнасцю лагер разбіваць прям цалкам, па сутнасці, мне разбіванне лагера гэта такая вельмі некарысная, як бы, рэч. То бок, па сутнасці, я вось гэты лагер тут зрабіў, але ўжо можна яго пераносіць далей. Ён як бы не тое, каб карысны. Вось. Я не вельмі упэўнены, што мне падабаецца будаванне лагераў. Будаванне дамоў і было ў Dismantle, так? Але яно было хутчэй як механіка зверху, яна не абавязковая зусім была. Тут адчуванне, што прям, геймплей прям пабудаваны вакол. Так, вось, мінус. Мясцовая курыца. Сказаў я і зарэзаў Додо. Геніальна. Так. На гэта пашкоджанняў няма. Валіўшыся руднік на поўдзень, але мне паказвае квест кудысьці сюды. Што за халера? Мне паказвае вось сюды, так? Лагер культыстаў. І я не магу... там быў мост. Я мог сюды не ісці. Разумеў. Усё гэта мой паход, я кудысьці не туды папёрся, як звычайна. Ту-дру-ту. О, забяжым у горад, можа бы, па-першае, адпачнём, таму што персанаж ужо на нізкім здароўі. Вось, і пройдзем на захад тады. Ведаеш, колькі Додо засталося? А не колькі, у гэтай гульні яшчэ засталіся. Дарэчы, яны ж засталіся яшчэ. Тыпу, яны ёсць, яны ж не... не, пачакайце-ка. Додо... Я не ўпэўнены. Яны ж не вымерлыя, правильно? Іх мала, просто мала. Так, не, ўсё. Яны вымерлі ў 1600-м. Упс. Я да гэтага дачынення не маю. Ёмка атрымалася. Вымерлі. Окей. 1600 год. Якія людзі малайчынкі ўзялі, просто выкасілі увесь від. І гэта не адзіны від, які мы знішчылі. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Я хацеў адпачынак, так? Мне патрэбны адпачынак. Але і крафт таксама патрэбна. Давайте парадку. Спачатку крафт, потым адпачынак. Калкі дрэва можна атрымаць... вось гэта мне патрэбна. Раз, два, три. Давайте вось так, усё прям. Таму што лісце, па сутнасці, само па сабе у нас нікуды не прымяняецца. Так, вось яны веды, і мы можам прымяніць іх для таго, каб навучыцца рабіць шчыты. Зрабілі. Прашчу можна зрабіць, але неяк потым. Давайте... на гэта мне пакуль не хапае мяса. Лавіць рыбу... не хапае яшчэ адной тканіны. Давайте-ка знойдзем яшчэ адзін куст які-небудзь, і з гэтага куста выб'ем трошкі лісця. Не, гэта не спрацуе. Во. Пусціце мяне.
200 набраліся. Тинг, тин-дир-та-тин. Оп. А, не лагер. Не, у першую чергу workbench. Чекайте-ка, у мяне нешта можна адкрыць усё ж таки. Гэта хутчэй за ўсё прашча будзе, так? Прашча патрабуе всяго 2. Давайте возьмем прашчу, зробім, няхай будзе. Было бы файна, дарэчы, карыстацца ўсё ж такі ёй. Таму што можна нанесці пашкоджанні да таго, як мы яшчэ дабраліся да ворага. І вопратку яшчэ сабе брані было бы файна. Ну давайте вось так зробім. Тык-тык. Мне зараз не хопіць зноў, так? Правильно я зразумеў? Таму што я хацеў сабе для рыбалкі ўжо зрабіць штуку. Не магу. Усё цудоўна. Ёсць і гэта. Можна для рыбалкі сабе зрабіць, так? Правильно? Будаўніцтва. Вось он шчыт, на які не хапае тканіны зноў. Не хапае тканіны, і сюды не хапае тканіны. Паўсюль не хапае тканіны, просто жесть. О, так. Ведаеце, што пойдзем мы карацей зараз яшчэ кусты лупіць. Калі я жадаю ўсё гэта зрабіць, хаця, в прынцыпе, мы можам спакойна ісці далей наперад, а потым разбяромся. Давайте вось у гэтым лесе просто ўсе кусты развалім, якія толькі можам. І потым пойдзем далей. Дарэчы, даволі шмат гэтага лісця падае. Можна было бы і забіць. Ну, в сенсе, што раней вярнуцца. А потым паб'ем рыбсаў. Ну, рыбсаў я буду біць гэтым самым вудай. Вуда ідэальна падыходзіць для таго, каб біць рыбсаў. У яе падыходзячы тып пашкоджання. Так. Тыц. Так, ухта ўсё. О. Окей, мне падалося, што я пабачыў нешта новае. Нічога новага я не пабачыў. Куфар. І можна зайсці ў нейкую пячору. Окей. Цікаво. Што гэта за пячора? Нешта мне падказвае, што мне сюды рана. Таму што у мяне 7 здароўя. Мне нешта падказвае, што лепей сюды не савацца. Як прыхавана пячора там, незаўважна. Гэта быў не куфар. Ладно. Ну, дзякую гэтаму не куфару за тое, што я знайшоў пячору. Месца для таго, каб парыбаліць, якім я не магу скарыстацца, таму што вуду я пакуль не зрабіў. Контейнераў да халеры просто. Так. Яйка птушкавая. Ідзем назад у гэта самае. У паселішча. Паспрабую зрабіць усё. Ну, тое, што мне прапушчана па сутнасці. Таму што тканіны яно прям патрабуе. Я бы вопратку сабе зрабіў і ўвогуле шмат чаго іншага. Пум-пум-пум. У вас тут у горадзе былі кусты, так? Забудьце пра іх. Няма больш кустоў. Іх ніколі тут не было. Трошкі яшчэ ведаеце, тыпу, у першай частцы ў сусвеце ўвогуле нікога не засталося, там жывых не бачна. І як бы, ну і нармальна. А тут я беру людзям дамы разбураю. Но пакуль сцены я лупіць не магу, на жаль. Было бы весело. Психічна, ну, літаральна. Приходишь до хаты у человека и просто разбураешь ему все. Так, мне тут шчыльна дагледзець один дом патрэбна. Так, это я уже ўсё дагледзеў, правильно? Ось это стол я не дагледзеў. Окей. Яшчэ. Ок. Равно больш пашкоджанняў, чым у мяне ёсць. Ладно, пайшлі далей.
Ну-ка. Нічого там не засталося. Так. Веды рана. Так, я хацеў сабе канкрэтна зрабіць прадметаў. Так. Нам было бы добра падвысіць сабе броню. Вось гэта перарабляем адразу, робім прашчу адну. Потым робім сабе штаны. Робім сабе шчыт. І падаецца, я плюс-мінус закрыў неабходнасці свае. Патрэбы. Оп, цудоўна, досыт. Апрануць зараз гэта ўсё. Шчыт. Апрануць. Ёсць. Так. Можна праапгрэйдзіць яго. А як яго праапгрэйдзіць? Апгрейд... не, гэта не тое. О, памер інвентару можна палепшыць. Так. Unequip, апгрейд. Апгрейд шчыта магчыма. А як яго апгрейдзіць? Disable Auto Store. Не. Мне патрэбна вось гэты штука. Grind, карацей, хрень. Давайте ў лагер поставім. А ў яго няма дзе паляпшаць? Вось прям тут дзесьці. Няма, мне падаецца, прыйдзецца яе самастойна зрабіць, правильно? Лук пара яшчэ. Мне просто перашкаджаў гэты забор. Так, давайте. Пум, тырк, тырк. Оп, і тачыльны камень. Оп, будзе тут. Палепшыць можна. Апгрейд. Тады у яго палепшыцца што? Колькі стаміны ўходзіць на блакаванне. Ага, окей. Дошкі. Няхай пойдзе. На апгрейд далей патрэбна цвікі. Альбо што гэта? Не, пачакайце-ка. Што это такое? Ага, скураны рамень. Добра. Гэта паляпшэнне. Патрабуе камянеў. Ну, в прынцыпе... Так, верагоднасць дадатковы прадмет сабраць 13 пашкоджанняў. Падабаецца. Сякера. Патрабуе тканіны, якое у меня якраз скончылось. Толькі што. Літаральна толькі што у меня скончылась тканіна. Так. Мне патрэбна лісце яшчэ. Плюс 4. Я ўсё яшчэ не пайшоў адпачыць. Так, это не разваливается ўсё яшчэ маімі здольнасцямі. Але пашкоджанняў мы ўжо больш наносім. То бок это літаральна молот гэта становіцца ўсё больш моцным. Нам добра было бы рэальна сякеру палепшыць. Таму што сякера будзе ў нас дрэвы лупіць, вось гэта ўсё. Так, не падыходзяць шчыты пашкоджанняў. Яшчэ лісця. А вось там шлях да лагеру. А мы туды не пойдзем. Нахрен. Так, это ажно 45 пашкоджанняў патрабую. Мне падаецца, мне хопіць зараз. Так, это не разваливается. І мне просто літаральна одно паляпшэнне. Ну, один кустик. Я шмат не пытаю. Один кустик. Ладно, я куста не бачу. Давайте паляпшэнне тады заменім, атрымліваецца, наше лісце на тканіну, і падаецца, гэта хопіць. Правильно, я ўсё разлічыў. Вось, хапае. З гэтай сякеры я, па ідэі, здольны разбіваць нават, ну, робіць большыя дрэвы. Больш крутыя. Ось, я не упэўнены, гэта я мог разбіваць альбо не. Але здаравенная, вось гэта я толькі што не мог. Во, пайшлі. Новыя дрэвы. Цудоўна. Ага, гэта 15 пашкоджанняў патрабуе. То бок не ўсё пойдзе, куды я пажадаю. О, вы тут абарону зрабілі, вы бачыце. Я тут вам крыху перашкаджаю. Барыкады просто нарабілі, а я ім толькі што і канвертыраваў у рэсурсы, скажем так. Так, можна адпраўляцца на адпачынак, таму што здароўе як бы само па сабе не дадасца ніяк. Рэгенерацыі у нас ніякай няма, можа быць магія потым з'явіцца і можна будзе такое рабіць, але зараз на адпачынак. І закінем усе нашы рэсурсы просто. Так. Ага, дрэнна паспалі. Окей.
Але здароўе гэта аднавіла ўсё. Астатняе мяне не хвалюе. А вось гэта я забяру, дарэчы. Это я з сабой апрану. Вось, можна кідацца. Астатняе можа, в прынцыпе, спакойна ісці ў кішэнькі. Так. Давайте схаваем прадметы. Добра. Ворагаў не бачна. Падаецца, ворагі скончваюцца. Прям скончваюцца ў гэтай гульні. Цікава. Дух. Куды мне? Так, ты, магчыма, заўважыў гэтыя фіолетавыя струмяні. Яны нейкім чынам звязаныя з злом, якой распаўсюджана па сусвеце. Ты павінен даследаваць гэта. Так. Фіолетавыя струмяні раздзіраюць нябёсы над Кеймаем. Яны дзесьці збіраюцца. Вам патрэбна знайсці, дзе знаходзіцца іх крыніца. Окей. Ага. І тут як бы ёсць мост, але я не магу яго... Всё, зразумеў. Мне ўсё ж такі туды, куды я шоў, гэта было адзін і правільны варыянт. Я нікуды ў іншае месца не пайду. Добра, гэта не разбіваюцца. Просто таксама скончваюцца. Ну тут з тым, як я ўсё раблю, мне падаецца, ўсё скончыцца тут. Раней ці пазней. О! Пачакайце, как это значит, што я дошкі ў дамы магу разбіць, правильно? Мне падаецца, магу. Так, вось он лагер, якім будзем адраджацца. Без мармуру, конечно, ўсё бессэнсоўна. Хоць ты ў пячору тут, па ідзеі, я не ведаю нават. Каму я павінен? Нікому мы нічога не вінны, можна ігнараваць. Гэта парады, яно... Так, гэта што за гук быў? Мінус Додо. Вельмі рэалістычная гульня. Так, бум-бум-бум. Так, усе гэтыя дрэвы мінус таксама. Я тут зараз сабе. Нормально так мае. Просто машина для знішчэння сусвету. Так, а гэту пачвару я альбо не забіў? Так. Блакаванне ў выніку нават трошкі прасцей, чым ухіленне. Яна больш эфектыўная. Дарэчы, а тэлевізор я зараз магу разбіваць? О, магу тэлевізор разбіць. Так, новый матэрыял, электроніка. Окей. Ну, реально, ворагаў просто няма. Тое, што было забіта раней, усё забіта ўжо. Окей, ладно, калі такі падыход. Так, нормально. Я, мне падаецца, магу спакойна ісці назад. Дзе тут яшчэ? Я чую Додо. Оп. Не бачу Додо. Так, мне гэта для апгрейда было патрэбна. Усё сабраў. Пропусціце. Няма жадаючых звязацца з вар'ятам. Ну, яны проста скончыліся ўжо. Яны ўжо знайшлі вар'ята сабе. Стала іх трохі менш. Ну, дарэчы, амаль ўзровень. Так. План такі. Вернемся зараз назад. Я сабе яшчэ палепшу. Мне, па сутнасці, палепшыць толькі вось гэтае. Не, мне патрэбна прыгатаваць ежу. Так. Блин, без мармуру мы будем бегать туды-сюды вельмі шмат. Не падыходзіць. Трэба знайсці дзесьці мармуру. Можа быць, ён у той пячоры ёсць. Можа быць, варта схадзіць туды. Вельмі ключавая штука, на мой погляд. Так, прыгатаваць ежу. Грыляванае мяса. Можна ўвогуле ўсё адпраўляць. Так. Веды. Ось так.
З жывёл падаюць дадатковыя рэсурсы. Окей, гэта ёсць. Гэта ўсё палепшана. І ў выніку у мяне зараз 4-й ўзровень, правильно? І хутка будзе 5-й. На 5-м узроўні там даволі шмат чаго. Вось, цэлы набор усяго. Гэта што дае? Блакаванне палепшанае, трываласць. Гэта, я так разумею, дадатковыя пункты здароўя дадатковыя на 5-м узроўні можна будзе сабе адкрыць. Рекуперейтар, гэта, я так разумею, хутчэй аднаўленне стаміны. Так. Плаўленне базавае на 5-м узроўні. Окей, ладно, гэта ўсё лухта. Я ў гэты дом уваліцца магу? Магу. Ну всё. Так. Мы можем агледзець гэтую хату падрабязна зараз. Забіраем усё, што там было. Так. О, паутине нават можна разбирать. Окей. Ой, пластиковые стулья можно. Усё, пошел процесс. Так, давайте скинем свои речи, потому что там шмат. Добре. Зарабіць лагер, побудовать. А, мне прям рают побудовать. Окей, я зразумеў. Что у нас есть? Мне раюць побудовать лагер. Мне не вельмі падабаецца, там што мне патрэбна тады запамінаць, што дзе, а я не люблю такое. Так. Мне якраз таки падабалася папярэдняя гульня тым, што можна было просто запомніць. Ну, типа, не патрэбна было нічога запамінаць, усё было заўсёды пад рукою. Так, а зараз мне прыйдзецца планаваць. Мне для гэтага, у мяне ёсць workbench. 64, так, 5 і 2 мне патрэбна пабудаваць. The Lost Vikings. На The Lost Vikings отправляется 100, дякую, Вячеслав Вячеславович. Я ж только что сказал. Не камяне атрымліваецца патрэбна, не? Давайте вось гэта заберем. Вось гэта. Prince of Persia, The Sands of Time. На Prince of... О, пайшоў. Пайшоў працэс. Зараз паляціць. Усё. Opened. Так, вось гэта. Ось. Это выканае квест, і мы атрымліваем 5-й узровень за гэта. Cannon fodder. Так, вы зарабілі базовый лагер і адкрылі базовыя станцыі для крафта і новых прадметаў і для апгрейда існуючых. Goblins Так, 2. навучыцеся новым здольнасцям, каб дадаць яшчэ больш, як плавіння, калі будзеце гатовы. Вітаю, містер Сінкер, вітанчыкі. Так, і ведаеце, што я зраблю? Я павёў тую пячору. Я чамусьці спадзяюся, што там можа быць мармут, які мне патрэбны. Вельмі хацелася б ім скарыстацца, таму што гэта дазволіць мне адкрые вось гэтыя стэшы, і гэта значыць, што стэшы будуць, я змагу ставіць сабе новыя кропкі, дзе будуць шэрыцца прадметы. Гэта вельмі спрасціць мне жыццё. На Half-Life Diffusion 5000 отправляется. Я просто Вячеславича вось гэты набор постоя не агучваю. На Chained Echoes 2500. Chained Echoes. Дзякую вялікі. Потому что іх зараз у чарзе просто гіганцкая колькасць. Так, плавільню можна адкрыць, але яна патрабуе руду. Не будзем. Кірка і новая секера. А, ну я яе зрабіць не змагу. Шмат чаго адкрылася, да рэчы. Новая вопратка. Давайте вось гэта вопратку адчынім. Fable. На Red Faction Guerrilla 2500. Дзякую вялікае. Да, просто я ўсё буду агучваць, я здзёмуся. Вот так сядзець агучваць. Так, максімальны запас здароўя. Ёсць, палепшылі. Red Faction Guerrilla. Трываласць. Патрэбна рыбу палавіць. Добра. Вось гэта мы... Реген стаміны і блакаванне патрабуе яшчэ капусты. Капусту я толькі знайшоў у адным месцы і больш няма. Вось, кірка. Дазваляе здабываць руду. Так, на Red Faction Guerrilla яшчэ 9500, калі я не прапусціў, не заблытаўся. Не толькі вельмі патрэбна, але нельга зрабіць галасаванне дайсамі не па назве гульні, а па лічбе ў тваім спісе.
Можна. Тэарэтычна можна. Але ўсё гэта будзе вельмі не хутка. Зараз у мяне з ботам ёсць такая праблема зараз бягучая. З-за таго, што я дадаў перанос дайсаў, гэта стварыла на цэлы вораг багаў, якія выпраўляць можна ўсе, конечно, сядзець і выпраўляць, што часу няма. Але у выніку мне ўжо як паўгады зрэ неабходнасць таго, што трэба перапісваць усяго бота, прям полностью под ноль рэзаць яго і перасабраць, ну, скажем так, перанесці. Трэба перанесці бота. Перанесці бота на іншую структуру, таму што зараз структура была абмежавана тым, як быў пабудаваны платформа, на якой я як бы закідываў, ну, як бы якой я карыстаюся, стрімер-бот. Вось, абмежаваная базавымі неабходнасцямі гэтай платформы. Але ёсць спосабы абыхода, я знайшоў ужо спосабы. Праблема, якую я маю зараз. Кожная каманда, кожная кавалачак кода, ён, ну, кожная вось штука, якая выклікаецца і адпрацоўвае, яна скрипт унутры сябе. Яна не мае ніякага далучэння, яны не маюць агульных частак, і таму, калі вы кажаце, ну, тыпу, дадаць вось гэта дадаць штосьці ў 5-6 скриптоў, адзін той же код. І ўпэўніцца, што яно ўсё было добра скапавана і нідзе не было. Плюс яшчэ такая структура полностью блокуе магчымасць тэставання гэтага. Гэта немагчыма тэставаць. Ну, тэставаць аўтаматычна, я маю на ўвазе. Рукамі тэставаць гэта яшчэ даўжэй. То бок любы даданы кавалачак патрабуе поўнасцю тэста ўсяго, што было закранута, а закранаецца ўсё заўсёды. Вось, такая праблема. І колькасць кода, які просто паўтараецца паміж усімі часткамі гэтага бота, ён расце экспаненцыяльна. Просто экспаненцыяльна, яна выбухае, і гэта ўжо немагчыма кантраляваць. Таму у мяне жаданне перапісаць, у мяне ёсць нават ужо не жаданне, раней гэта было жаданне, а зараз гэта неабходнасць. Мне патрэбна перапісаць усяго бота, каб зрабіць яго больш, ну, больш падобным на прыладу, чым на набор скриптоў, якія не звязаны паміж сабою. Вось, такія абмежаванні, на жаль, платформы былі, і гэта то, як раюць ёй карыстацца, але яны не кажуць, што можна, ёсць іншыя варыянты. Ну, як бы, я рабіў просто пад окам іх, але ў выніку лухта атрымалася. Вось, і таму, па сутнасці, каб атрымаць сабе дадаць нейкія фічы, і новых фішак не будзе, пакуль я жадаю заблакаваць і даць сабе магчымасць тыпу заняцца гэтым, але займуся гэтым невядома калі, таму што гэта зараз не ў прыярытэце. Таму бота паляпшэння і нават сістэмы магіі, якую хацелася зрабіць, яно адкладваецца. Вось, я ўсё займаю значна больш часу, чым я хацеў бы, і не паспяваецца. Вось. Таму такой прыкладны план. Я планую полностью перанесці ўсё, і калі перанос будзе зроблены, то тады гэта для вас гэта ніякай розніцы не будзе, але для мяне гэта спрасціць усё у гэтай сістэме, таму што, ну, рэальна, зазірні ў гэты файл, зазірні яшчэ ў 15, таму што там дзесьці падобная штука дзесьці была. Вось, і ўсё яно патрабуе адначасовага перакроснага абнаўлення, плюс яшчэ нідзе не памыліцца. Ну, карацей, калі гэта 3-4 скрипты, окей. Калі іх становіцца ўжо 20, то гэта лухта. Вось, такая хрень. Напрыклад, нават звычайны запыт паглядзець, хто лідар, ён паўтараецца, адна і тая ж хрень паўтараецца паўсюль поўнасцю, разоў 10 паўтараецца кожны раз. Так. Мы паляпшэнне сабе атрымалі. І я тады... гэта мне... А што мне гэта дае? Тканіну, вось, можна са скуры рабіць, але скура у мяне вельмі абмежаваная. Так, а навошта мне гэта? Добра, на галаву можна. Капелюшак, цудоўна. Дадатковы плюс 2 пункты брані. Абарона цудоўна. Мы просто цудоўна будзем выглядаць. Дадатковыя шансы на зборы чаго-небудзь. Так, оп, бачыце? Усё, мы цудоўна. Ісікае Беларусь. Вось такая штука. Кірка патрабуе тканіны. У мяне ёсць, па-мойму. Так, ёсць. Кірка, няхай будзе. Так. Ёсць. Усё, у мяне цэлы набор рознага рыштунку. Ёсць. Прадметы склалі. Паляпшэнняў няма. Так, таму што скураныя гэтыя штукі патрабуе. А чаму яна чырвоная? А таму што яна неактыўная, так? Чай за ўсё. Так, таму што яна неактыўная.
Ох, ўсё патрабуе паляпшэнняў, але мы не будзем гэтым займацца. Давайте, моя тэхнічная праблема гэта адсутнасць мармуру. З таго, што я не магу ставіць куфары, якія будуць пераносіць усе мае рэсурсы паміж двума кропкамі, тыпу ж адзін агульны, адно агульнае месца. Вось, дзе я мог бы збіраць усё. На жаль, гэта адсутнічае. Так, ну і тым больш, што мне прям напрямую сказалі, што лагеры далей ты будзеш сам будаваць поўнасцю ад пачатку да канца, і ты не сустрэнеш іх больш нідзе. Так. Опанькі. У нас хутка будзе скончвацца галасаванне. У лідарах у нас зараз Don't Starve Together. Калі Don't Starve Together, у выпадку, калі Don't Starve Together пераможа, то мы будзем гуляць у яе не заўтра, як звычайна мы робім, а будзем гуляць у панядзелак. Так, можна далёка скакаць, добра. Толькі перад гэтым я за гэта забяру. Вось, будзем гуляць у панядзелак, таму што просто каб паважаць, скажем так, расклады ўсіх стрымераў. Вось. Такая штука. Зручней будзе ў панядзелак, там тады і будзем гуляць у панядзелак. Калі пераможа нешта іншае, то мы будзем гуляць у іншы момант, то будзем гуляць у гэта самае. Будзем гуляць у пятніцу, як звычайна, па звычайнаму раскладу. Ось. А так сочым, калі перамагае Don't Starve Together, то заўтра у нас регринінг, гульня ад, скажем так, ну, гэта не беларускія распрацоўшчыкі, але лідарам сярод гэтых распрацоўшчыкаў з'яўляецца, ну, цэнтрам кампаніі ўсёй з'яўляецца беларуска, і яна якраз такі зараз у нас, адкуль я даведаўся пра гульню, так, гэта дзе не звязаныя рэчы. Вось, і гэта распрацоўка яе і каманды, якую яна сабрала, і яна ў геймдэве ўжо даволі даўно, і яна якраз такі ўдзельнічала працавала на заум у выніку і ўдзельнічала па сутнасці ў стварэнні гульні, у яе распаўсюдзе, і вось гэта ўсё. Вось, і зараз яе, скажем так, домашні праект, гэта вось якраз такі гэтая гульня, регринінг. Вось, выглядае файна, я бы не падымаў тэму, я не люблю спрабаваць штосьці, ну, тыпу, рэкламаваць толькі таму, што гэта беларуская. Вось, мне не вельмі, ну, тут не маю ніякай праблемы з тым, што хтосьці робіць, але сам я не магу сябе прымусіць, калі мне не цікава, мне тады не цікава. Ну, тыпу, просто што я буду падманаваць, і, ну, адчуванне падману у мяне ёсць такое, што я спрабую зрабіць эмоцыю, якой у мяне няма абсалютна, ну, дзіўная, карацей, сітуацыя. Вось. Таму я звычайна не раю, але регринінг мне шчыра цікавіць, як она выглядае. Вось, даступны зараз плейтэст, яны раскідваюць яго, калі вы падпісаны на плейтэсты. Вось, і можна сабе атрымліваць. У мяне яшчэ 2 запрашэнні на плейтэст засталося, я мог бы іх пашэрыць, калі хто жадае. Вось. І, карацей, я жадаў бы яе паспрабаваць, я думаў, нават па-за стрымом просто патыркаць сабе, але па-за стрымом я, звычайна, штосьці такое зусім мінімальна, што прымушае мяне думаць, скажем так, як не дзіўна гэта бы гучала, таму што, звычайна, гэта нейкія гульні парадокс, напрыклад. Тое, што якраз такі павінна патрабаваць думаць, але штосьці, што я ўжо добра ведаю, а не новыя нейкія эмоцыі выклікае. Ось. Сёння мы забіваем додо, заўтра будзем адраджаць. Ну, трэба баланс 8. На гідрапанк я запісаўся. Я на гідрапанк я ім нават напісаў, але яны мяне, падаецца, праігнаравалі, не заўважылі. Вось. Я так і не атрымаў сабе абнаўлёнага плейтэста гідрапанка, хаця вельмі хацеў бы. Вось. Мне гідрапанк таксама шчыра падабаецца, як он выглядае. Кайфовая камбінацыя Dead Space і, можна сказаць, Біошока, але яна літаральна, ну, тыпу, Dead Space у воднай прасторы, скажем так. Можна рэкламаваць загаворкай, што табе гэта не цікава. Ну, гэта так. Просто што стрыміць тое, што мне не цікава, як бы таксама не мае сэнсу. Ну, я больш пра гэта. Тыпу, стрыміць толькі таму, што яно беларускае, як бы, ну, калі ласка, калі хтосьці гэта робіць, не праблема, просто што для мяне складана. Я адчуваю, што я быццам бы кагосьці падманываю. Ось, не падабаецца. Ось, мне падабаецца вялікая колькасць рэчаў. Некаторыя проста рэчы, ведаеце, мне падабаюцца некаторыя рэчы, але яны, скажем так, у вельмі нізкім прыярытэце, калі гэта мае сэнс. То бок, я бы, можа быць, і пагуляў бы ў гэта, але проста невядома, калі я бы збяруся гэта зрабіць. Ось. Spore. Усё разламана.
Так. Мармура мы не знайшлі там у пячоры, на жаль. Таму робім, што робім. Рыбалоўная вуда. Альбо штосьці іншае. Мне просто хапае на што патраціцца. Давайте рыбалоўная вуда, няхай будзе. Паляпшэнне. Для вуды патрэбна нешта ўвогуле дзіўнае там. Што гэта? А, дрот. Ну, окей. Кірка... Яна патрабуе вось гэтых... Блін. Я магу сабе палепшыць одну штуку нейкую, што патрабуе вось гэтых скураных штук. Ось, у меня просто скуры вельмі абмежаваная колькасць. Пакуль я бачу толькі одну аленьку за ўвесь час, таму я яго ведаю. Так, статы... О, тут цэлае... Ага, тут прям усё можна паглядзець у сябе. Рэцэпты. Памер стэка. 5 дадатковых прадметаў у стэк. І гэта скуру таксама патрабуе. Блин, у меня скуры вельмі абмежаваны ресурс. Во, вось гэта я магу палепшыць сабе капялюшак. Саламяны капялюшак, гэта цудоўна, я лічу. Бежите, оленьки. Я на тебя не почують. Я буду тихо подкрадаться. Так. Мне, по сутнасці, ладно, тады давайте тупаць просто по квесту. Потому что я не вельмі бачу нейкай магчымасці сабе развіваць персонажа. Дарэчы, а можна паспаць з раніцы пайсці? Вось, потому что мне падаецца, мне патрэбна яшчэ больш лакацый і трошки разумення, што адбываецца навокал. Так, вось да раніцы паспаць. План такі, я буду просто прасоўвацца далей, а там ужо паглядзім. То, па сутнасці, я нейкія паляпшэнні сабе зраблю. Вось, таму што вось он мой лагер, ад якога сэнсу, як бы лагер вельмі губляе сэнс, калі ў яго няма стэша, з якога можна ўсё забраць неабходнае. Ён прям вельмі губляе сэнс. Я нават не вельмі разумею, навошта ён мне. Додо? Выбач. Ты магічная істота, таму... А, можа быть, таму у Додо усе, типу, зніклі. Яны не зніклі, яны трапілі ў гэты сусвет. Як вам такая тэорыя? А? Там унізе штосьці ёсць. Пячора ёсць, у якую не ўвайсці, таму што абвал. А не, пачакайце-ка. Пячора ў іншым месцы. Вось гэтая. Трабуе 90 пашкоджання. Угу. Праход абваліўся. Пачакайце-ка, гэта лагер? Это лагер. І тут ёсць якраз такі куфар, які мне патрэбны. Так, калі яно так, то мне просто патрэбна... Я літаральна 2 метры не дайшоў сюды, так? Ведаеце, што я перанесу свой лагер? Абваліўшыся руднік будзе маім новым лагерам. Я магу разбурыць гэта ўсё і забраць? А я не магу яго забраць, так? Может быть, потом и з'явіцца як тэхналогія, але пакуль адсутнічае просто. Я там... Мне літаральна для добрага лагеру там не хапае камянёў. Зараз іх збяру. Так. Забіраем гэта ўсё. Дарэчы, вуда. Трэба патэставаць вуду. Мне патрэбна падправіць сваю пазіцыю. Окей. Добра, чакаем. Там просто ёсць паляпшэнне, якое літаральна патрабуе толькі рыба. Оп. А, я просто працэс сам аўтаматычна, я нават нічога не раблю. Окей. Зацягваем лавіць. Мне патрэбна ўсяго 3 для паляпшэння таго, але накопім зараз адразу больш. Так.
Я сказал, на спор отправилось 500, не? У нас амаль скончылася галасаванне, менш за хвіліну засталося чат. З-за таго, што ёсць рассінхрон па часе, то у кагосьці яно можа наступіць значна раней, чым на экране, таму што разброс у затрымцы можа быць, вы можете нават ацаніць, наколькі у нас ёсць затрымка. Для кагосьці гэта можа адбыцца праз секунду, для кагосьці за 20, за 30 секунд, у кагосьці на хвіліны. Вось, так што будьце асцярожны. Усё, мы поўнасцю всю рыбку гэтую вылавілі. А як у Dismantle можна дзе заўгодна лавіць рыбу? Опанькі, канец галасавання. Абы дзе нельга. Ухта. Эх, шкада. У нас цудоўна перамагла Don't Start Together. Так, таму мы нагадваю, што гэта будзе калаба паміж мной магільшчыкам і дзедам Максімам, таму мы будзем гуляць разам, але будзем гуляць у яе ў панядзелак. І у нас яшчэ вылецела са спісу Гато Роботу. Пункты з яе былі размеркаваны па іншых гульнях тых, хто за яе арыгінальна галасаваў. Так, і мне дакладна патрэбна будзе, падаецца, да таго, як я перапішу бота, мне прыйдзецца выправіць памылку з пераносам пунктаў, таму што зараз пункты могуць пераразмяркоўвацца на адно і тое ж некалькі разоў. Боже, перанос пунктаў стварыў больш багаў, чым вырашыў праблем. Цуд, просто цуд. Робота, каторча я калісьці кідала, але гэта было да той эры. Ну, яно такое, так. Яно пакрыху вось у нас вылучаецца за тое, што людзі не вельмі ратуюць. Ось. Пэўны момант было такое, што людзі спрабавалі выратаваць увесь спіс, але гэта не патрэбна. Увесь спіс ратаваць не абавязкова, трэба ратаваць тое, што цікава. Ось, таму што рэальна Гато Роботу ў спіс дадалася проста шаленую колькасць часу назад. Так. Яна прапануе нам узмацніцца. Можна абарону сабе скрафціць. Так, бла-бла-бла. Добра. Насіце зброю. Добра, я імкненна выканаў квест, які я толькі што атрымаў. Потому что я ўжо наперад прям на апярэджанне працую. Так, мне патрэбна. Спіс вялікі. Так, спіс вялікі. Спіс рэальна вялікі, што робіць амаль, ну, тыпу, проста, калі... Ну, я ўжо агучваў, гэта было ўжо даволі даўно, зараз, дарэчы, спіс скараціўся. Ён значна карацей, чым ён быў раней. Таму вось гэтае галасаванне, ну, дарэчы, якое я так і не прыбраў, але яно ўсё яшчэ прысутнічае, яно таксама, я ўжо не ўлічваю яго ніяк, я не буду вяртаць гульні, калі вылецела, то вылецела. Вось, то ёсць такая, ну, тым больш, што у нас ёсць абарона там колькі 2 тыдні, па-мойму, то бок гульні, якія там 10 дзён, альбо 2 тыдні, нешта такое, і калі гульні спрабуюць вылетаць, то калі за яе, ну, не можа вылетаць гульня, за якую галасавалі там учора, напрыклад. Вось, такое не вылеціць, у выніку гэта падтрымлівае наш спіс плюс-мінус актуальным, але спіс рэальна перапоўнены тым, што яшчэ людзі як бы абараняюць, захоўвалі, але яно як бы не вельмі вартае таго. Вось, працягвае вылетаць усё. Ну, в прынцыпе, як і чакалася. Так, максімальны запас стаміны, цудоўна. Блакаванне не. Мы пакуль сабе такога дазволіць не можам. Тут руда патрэбна, гэтага мы таксама сабе дазволіць не можам, і гэтага не можам. Окей, у нас усё, в прынцыпе, упіраецца ў пэўныя рэсурсы, так? Што б яшчэ такога зрабіць перад тым, як мы пойдзем далей? Можа, паляпшэнні якія? Тут воркбенча няма. Давайте яго зробім. Чакайце, кніга. Так. Протухлая. Перанесите любую ежу альбо припасы ў галоўны лагер на тых мест. Адзіны шлях, які застаўся, гэта скрозь ахову на поўнач ад старога рудніку. Руднік перапоўнены шэмблерамі. Як бы так слово удалае для шэмблера знайсці. Не затрымлівайся надоўга, чым вам патрэбна, каб і паспрабуйце быць ціхімі. Добра. Окей. Это не мне было накіравана, але мы так і зробім. Так, у мяне камень, тады можна скарыстацца ім. Тут, у прынцыпе, нічога больш няма, то бок, вось, ну, ідэальна. Комбінацыя, пакуль. Ось так зробім.
Добра. Набудаваліся аб'ектаў. Это ўзровень быў? Цудоўна, я сабе пабудаваў прадметы, ўзровень атрымаў. Вітаю, Юджин, вітаночкі. Я думала пазбавіцца ад некаторых, але мне не далі. Ну так, так. Яшчэ з пераносам яно трошкі дзіўна будзе, з пераносам яно будзе вяртаць на гульні, на якія ўжо як бы пункты былі прыбраныя. Дзіўна, карацей, працуе. Трэба, блін, сядзець выпраўляць, але я максімум сабе, я не ведаю, калі я знайду сабе час на гэта. Вось, вітаю, Белэш, вітаночкі. Як што, Юджин адразу хацеў, Юджин якраз такі за Displaced галасаваў, я яе прасоўваў. Displaced, карацей, першае я памылку зрабіў, я сказаў у пэўны момант, што Displaced выйшла з ранняга доступу, не, яна не выйшла, я не ўпэўнены, чаму я быў упэўнены ў гэтым, таму што, мне падаецца, я бачыў прям пост, я пашукаў зараз гэты пост, не магу яго знайсці на Displaced, але вось такая штука, карацей, яна яшчэ ў раннім доступе. Вось пакрыху развіваецца, там можна родмап паглядзець у самой гульні. Вось такая штука. Пакрыху развіваемся. О, асаблівая атака. Асаблівую атаку, якая належыць зброя. Добра, у мяне пакуль такой няма. Не. Трапер. Гэтага мы не ўмеем рабіць. Як рыбы. Угу. Ладно. Гэта ўсё патрабуе рэсурсаў, якія ў нас нават і не блізка. Мне падаецца, я трошкі перамацаваўся больш патрэбнага, засядзеўся я ў гэтай лакацыі. Так, лесасека і трэніровачная гэта самая лелька. Окей. Паляванне на скарбы. Больш верагоднасць, дадатковыя рэсурсы жывёлак. Это таксама файна. Ну тут, в прынцыпе, усё упіраецца ў руду, якой у мяне нават і блізка няма. Я зараз абсалютна адрываўся ад таго, што мне патрэбна рабіць. Пост быў, але потому што гуня ў ранні доступ выйшла з усялякіх альфа і бета-тэстаў. Не, я бачыў 1.0, блакітны фон, і, па-мойму, партал вось гэты быў. І вось оно так у мяне засталося ў галаве. Я яшчэ здзівіўся, не халерэны хуценька выйшлі з ранняга доступу. Вось такая штука. Але я, магчыма, пабачыў пост кагосьці іншага. Можа быць, гэта іншыя распрацоўшчыкі, іншая гуня ўвогуле. Такая вось няёмкая сітуацыя атрымалася. Добра, давайте пойдзем, куды нам кажуць, а то я затрымаўся, мне падаецца, тут. Прям вельмі затрымаўся. Я перамацаваны для гэтай лакацыі. Так. Тут просто праплыць, так? Такі план. Яшчэ не ўсіх дадому забілі, я вам скажу. Толькі што праверыў. О, мікрохвалёўкі. Не магу іх разбіць. Добра, ворагі гэтая. Так. А чаго у вас так шмат, а? Шчыт, імба. Як параўнанне з Dismantle, я скажу, гэта той же самы Dismantle. Я не ўпэўнены, што мне падабаецца тое, што лагеры патрэбна самому будаваць. Мне падабалася лёгкая такая пэўны момант Dark Souls у першай частцы, што ўсё было задызайнена так, каб я шоў ад кропкі да кропкі. То бок я... Ну, мяне ў пэўным сэнсе такім чынам вядуць за ручку, так? А зараз неўдала пастаўлены лагер, гэта ускладняе мне жыццё, ну, па сутнасці, вось такая штука. Як бы не ўпэўнены наконт гэтай змены. Вось. Ну і яшчэ мне падабалася, што ў першай частцы, хоць і гэта выглядала вельмі танна, але ў пэўны момант я проста мне прям супер падабаецца. Тое, што рэсурсы, якія разбіваеш, вось зараз, оп, яны ляжаць на зямлі, мне падабалася ў першай частцы, што яны былі не вось так выглядалі, а вісела іконка літаральна плоская такая. Тут ёсць рэсурс. Мне гэта чамусьці было прям пэўная утульнасць дадавала, я не ведаю чаму. Складана патлумачыць. Вось. У астатнім тут я не ведаю пакуль, ці больш тут сюжэту, але сюжэту, ну, накідваюць. Як бы, у прынцыпе, адчуваецца... Нейкае прыляпшэнне мне прям спадабалася, я зараз толькі не магу прыгадаць. Штосьці было прям лепей, на мой погляд, чым было. Так.
зараз, по-моему, адваротны бок будаўніцтва. Таго, што калі ты вырашаеш, дзе лагер ёсць, то будаўніцтва базы мае сэнс. Тыпу, неабходнасць будаваць базу стварае неабходнасць карыстацца здольнасцямі для будаўніцтва. Таму што ў Dismantle я будаўніцтвам базы не займаўся амаль ніяк. То бок я абіраў проста ўдалае месца, трохі яго перарабляў, але больш нічым не займаўся. Мне гэта было не цікава. А зараз мяне, ну, атрымліваецца гэта і плюс і мінус. Мне зараз прымушаюць гэта рабіць. Хаця я абсолютно не абавязаны гэтым займацца. Так. Эй, незнаёмец, ты прыйшоў на нашу зямлю. Шлях ужо закрыты, так што, а ну, правалівай адсюль. Твоя кроў працячэ як паднашэнне для неўміручых багоў, калі ты зробіш яшчэ адзін крок на нашу тэрыторыю. Не паспеў заблокаваць? Добра. О, у іх прадметы ёсць. Ладно. Ну, гэта у нас уже палепшаныя прадметы. Знайкі спыніцца. Складзем зараз гэты прадметы і пойдзем у гушчу. Дарэчы, калі ёсць штосьці па ежы. Давайте вось гэта возьмем з сабою. І грыляваную курку. Вось. Обелиск. Затухаючае полымя. Калодзеж аслабляецца не хутка, але вельмі, ну, павольна, але дакладна. Першае полымя было не наше, каб мы маглі яго захаваць. Так. Мы тыя, хто прыглядаюць, але гэта не наш тытул. Нас папярэдзілі, але не яе водамі, але іх адсутнасцю. Окей. Як скажаце? Что это такое? Абеліскі. Абеліскі магутныя старажытныя артефакты, якія зроблены, каб супрацьстаяць пагрозе вечных. Адкрыццё іх сілы вельмі важнае. Это літаральна вышкі з гэтага самага, з Dismantle. Так. Электроніка. Электроніка у мяне была. Няма сонечных панеляў. Давайте гэтую самую сходзім за электронікай. Мы там з тэлевізараў набралі. Так. Мне не падабаецца тое, што мне неабходна бегаць за рэсурс. Мне не вельмі падабаецца мікраменеджмент рэсурсаў, які дадаецца. Як бы я быў шчаслівы, што ў першай частцы якраз такі можна адключыць галаву і не займацца дадатковым думаннем падчас гульні. Гульня зараз такая не, табе прыйдзецца кантраляваць, якія прадметы ў цябе ёсць. Адчынілі мапу. І вось яны ўсе структуры гэтыя бачна. Добра. Карацей, калі параўноўваць Dismantle, я бы зараз гуляў лепей, ну, як гэта там, тыпу гульня дастойная, яно літаральна та ж самая гульня, гэта калі Dismantle пройдзены і няма чаго больш рабіць. Тады можна вось спакойна, цудоўна папаўненне. Але калі Dismantle не пройдзены, можна спакойна пачакаць выхад з ранняга доступу ў гэтай гульні. Ось, штосьці трошкі спрэчнае, на мой погляд, але дастойная, як бы другая частка. Гледзячы на тое, што гэта две не звязаныя гульні сюжэтна і сусветна, хаця гэта у той жа момант гэта проста рэскіны гульні і перапрацоўка некаторых механік. Так. Гэта вяртанне назад, так, гэта я там быў. На тэрыторыю тых чалоў мне проста так не трапіць. Альбо я магу разбіць тэрыторыю, ну, разламаць. Зараз паглядзім. Я магу разбіць гэты камень, не? Я магу яго разбіць, я ўвесь гэты час мог. Добра. Идем далей. Так. Я не ждаю, каб яны ўсе на мяне напалі. Дайце-ка... ежа у мяне не засталось, так? Ежа... вось так. Зробім. Не магу яе... Ага. Нельга размясціць. Добра. З'едзем. Пайшлі.
Пам-пам-пам-пам. Давай ты. Подходь сюда. Так, добре. У його був меч. Чому я не можу забрати його меч? Так. Там патрульний був у десяті. У бок пішов. Ось він. Добре. Так, ще один. Тебе нема дальнобойної зброї? Нема. О, я наглушаю. Зона. Праща — це корисна штука. Добре, я буду праща користатися більше. Так, почвари там далі є. Так, мінус конус. Ще більше пластику. Святые артефакти. Зберіть усі святые реліквії, які ви знайдете, доставте їх у головний лагер, каб імі зайнялися. Ми повинні показати адданість неуміручим богам і тримати гэты падарунки з рук еретикоў. З імі мы атрымаем апошнюю перавагу у тым, каб падпарадкаваць гэтыя землі. Пардон, не землі, а гэтую выспу. Окей, ладно. Опаньки. Меч. Упершыню нешта, што з'яўляецца зброяй. Але яна горш за мой... Мілічнае пашкоджанне супраць ворагаў. То бок яна будзе лепей, калі я буду карыстацца супраць ворагаў. Я правильно зразумеў, так? Яна будзе носіць 14 пашкоджання, калі будзем карыстаць яе супраць ворагаў. Зразумеў. Карысная штука. Так... Хуткасць атакі вышэй і рефанд стаміны, калі будзем трапляць. Неблага, неблага. Але мне патрэбна добра было бы яе палепшыць. Ён прям зброя ў выніку. Так, это не тое. Некие зелки. Зелье, в сенсе? Не зелки. Это есть. Я так разумею, это будет мой скорот, по сутности, назад. Я пожидаю вернуться. О, для полепшения как раз таки я только поскардзіўся, что было бы добра полепшить его. Цудоўна. Капелюшек яшчэ можна полепшить, и гэта. Я не буду, потому что гэта выкарыстоўвае скуру, а скуры ў мяне вельмі абмежаваныя. З іншага боку, хутка павінен наступіць момант, калі яна якраз таки будзе ок. О, пачакайце-ка. Цудоўнае месца для лагера. Так. Где у нас лагер у нас? Ось так. Ну все, это будет место нашего отпочинку. Так, веды. Что можно полепшить? Блокование лепей зробить? Зробим. Так, аксессуары для каваля. Так, берем. Цвікі гэтыя нахрен ідуць. Капацца ў зямлі мы не можем. Пасткі таксама не можем. Нічога з гэтага мне недоступна па сутнасці, тому што я абвінжаваная ў рудзе. Так. Цэльная атака, мне таксама не хапае з ворагаў душых, можна сказаць. О, пачакайце-ка. На гэта мне патрэбны грыбы, якіх у мяне таксама няма. Так. Можа быць, все ж таки... Не. Куру я лепей пакіну на выпадак, калі мне спатрэбіцца штосьці прям важнае. Так. А дзе ў нас яшчэ? Так, знайсці крыніцу, адкуль ідзе энергія. Гэта можна абысці вось такім чынам. А можна правіцца ў лагер культыстаў далей.
Цікава, адкуль ідзе энергія таксама. Не хацелася бы гэта пакінуць. Давайте пойдзем праверым, адкуль ідзе гэта энергія. Паглядзім, наколькі гэта складана там будзе ацаніць. Пачакайце-ка, вораг? А што ты тут робіш? Дзіўна. Заблукаў. Так, там ворог, бачно? Узяли меч. О, слухайте, з мячом прям цуд. Максимальная стаміна падае на гэтай локацыі. Меч добра працуе, я вам скажу. Угу. Это вось адсюль ідзе энергія, так? Што ж ты такое там? Там нейкая хрень, быццам бы чалавек падвешаны вверх нагамі. Я магу прабіцца сюды? Так. Знайсці адкуль ідзе і знайсці куды ідзе. То бок туды я не магу падняцца, яно літаральна кажа. Ага, добра, тады можам вярнуцца, ну, спакойна ісці далей. Я па сутнасці зрабіў квест, які хацеў паглядзець. Дзіўна, што ворагі проста яны дагэтуль не спаўніліся. Зараз іх некалькі разоў з'явілася. Там, дзе я ўжо быў. Можа быць, канешне, яны мігруюць, тыпа пераходзяць з месца на месца. Так. Тайная атака зброя адкрыта. Окей, больш нічога карыснага. Спаць нам не толькі патрэбна. Дарэчы, спецыяльная атака зброя. Ага. О, цікава як. Добра. Паляпшэнне. Я палепшыў меч у выніку. Я не палепшыў яго. Палепшыў. Цудоўна. Ён наносіць... Чаму яго 2 пашкоджання, тыпа? 11 і 10. А, ва ўсіх дадалася спецыяльная атака, я так разумею, так. 12 і 4. А чаму так мало пашкоджання? А, таму што ты круцішся ў гэты момант. Гэта атакі па плошчы, па сутнасці. Добра. Меч у выніку 19 пашкоджання будзе ворагам наносіць. Хуткасць атакі падвысілася і больш стаміны, але столькі ж стаміны, калі удар мы наносім. Калі трапляем. Так. Паштовая скрыня. О, электроніку знайшлі ў паштовай скрыні. Цудоўна як. Так, і гэта ў нас лагер, правильно я разумею? А, гэта ўсё лагер. Неважна, дзе я пайду. Ладно. Вы тут не чакалі, але я прыйшоў. О, блин, не. Мне не падабаецца, што я так шмат губляю. Так. Я вельмі шмат энергіі губляю пры атаке асаблівай, і яны не калі бы яны пахіснуліся ад гэта таке, то было бы яшчэ нармальна, а так не. Ну, культысты не праблема. Дарэчы, за іх даволі шмат скуры гэтых полосачак атрымаць. Хто такі гучныя культысты? Ну, альбо я ўзровень падняў ўжо ў гэты момант. Справаздача аб нашым прагрэсе. Мы зараз трымаем большасцю выспы без перашкод. Некалькі месцаў яшчэ засталося, як вёска Брунхільды, але яны хутка зламаюцца. Некалькі з нашых братоў збіраюцца ўсталяваць наступны лагер, дадатковы лагер, але яны не вярнуліся. Група разведчыкаў павінна быць адпраўлена ў пячору на захад ад фермы Райны. Добра, ферма Райны. Скуры? Скуры з культыстаў падаюць, так. Полосачкі скуры, я бы сказаў нават. Так, і гэта вось сюды ідзе, гэтая штука. Ага. Ну, я так разумею, гэта брама атрымлівае энергію з той першай кропкі, нам патрэбна прырваць гэты ланцуг, каб яно ў выніку адчыніць.
Даведаўся, што у Таніта выпусціць тонометр з Хацуна Міку. Тонометр з Хацуна Міку — гэта настолькі міленіальская хрень, наколькі гэта толькі магчыма, мне падаецца. Вы знайшлі шпіль, брутальны рухавік, які паглынае жыццё з гэтай выспы праз праваднік, чалавечы праваднік, а потым перадае яе ў большую сеціва. Так, это вельмі не клапоцяча. Так, вельмі клапоцяча. Так, выглядае так, што калі у тебя нейкім чынам атрымаецца знішчыць гэтую злосную павуцінне, яно дапаможа гэтаму сусвету і, магчыма, дапаможа табе вярнуцца дадому. Окей. Так. Так. І ось яна. І ніякая патрэбна знішчыць шчыт. І атрымліваецца, мне патрэбна пазбавіцца таго, ну, выратаваць таго чалавека, пазбавіцца, ад яго я хацеў сказаць, каб можна было працягваць. Здаецца, так гэта працуе. Так, адрамантаваць 10 дошак. Не халеры вы патрабуеце. В Gen Z у сэнсе Хацуна Міку існуе проста... Зараз. Яна выйшла з вакалоід Ямахі ў нулявых. 10. Калі мне не падманывае моя памяць, так? Бла-бла-бла. CV01 вакалоід бэнк, які быў распрацаваны Krypton Future Media. Бла-бла-бла. 2007. Вось, тыя, хто кажуць, што верніце мне мой 2007, Хацуна Міку з'явілася ў 2007. Так што міленіальская хрень, наколькі гэта магчыма, нічога не ведаю. Таму тонометр з Хацуна Міку гэта максімальна міленіальская штука, якую толькі можна прыдумаць. Так, гэта лухта. Это не разбить. Колькі яно будзе дасць? 2. Ага, добра. Мне тады не хопіць адной. Мне патрэбна яшчэ одно дрэва. Ці буду я набываць? Пытанне яшчэ. Пытанне. Не, мне не хопіць, не халеры. Мне зараз 5 атрымліваецца. Гэта наадварот, яно ў адваротны бок тыпу працуе. Працей, добра, мы зараз мост адрамантуем. Все дрэвы тут папілім. Я думаю, што дрэваў тут павінна хапіць. Так, это я разбить не могу. Так, усё гэта лухта тады. Мне падаецца, гэтага хопіць, і мы зможам адбудаваць мост. Ён піша, што 2, але я тады значна больш... Няўжо іх 2 выкарыстоўваецца, каб... іх 3 выкарыстоўваецца на 2, я зразумеў. Такі сабе размен. Ну, у любым выпадку мне хопіць дастаткова якраз будзе. Ёсць. Гэтага павінна хапіць. Рамантуем. Оп. Вы глядзіце, якая прыгажосць, масток на месцы. І гэта павінна мяне ідэальна прям да вёскі правесці назад. Адзінае, я так і не выратаваў таго, за кім я адправіўся з самага пачатку. Я вельмі карысны рыцар. Я прям выратую ўсё. Адчынны камень. Угу. Можна паляпшаць прадметы.
До речі, скури у мене стало трошки больш. Поляпшэнне. Пры поляпшэнні стане абарона 100%, як і была. Кошт штаміны. Штаміны мінус 20%. Ну, такое. Хаця, ну, блін, два дадатковых. Я заўсёды жадаў, каб сякера ён біў падвойна кожны 5 раз. Насамрэч не хапае трошкі, можа быць, унікальнасці нейкай для зброі таго, як яна сябе паводзіць. Было б файна, конечно. Давайте броню, вось, капелюшек сабе. Што мы будзем паляпшаць, як беларус, правильно? Саламяны капелюш? Альбо мы, можа, пірат, я не упомню, тут складана. Оп. Давай, иди сюда. Так. О, я могу уже их лагеры разбурать. Вы поглядите. Я могу полностью им лагеры зачистить. Что это? А, это уваход у іх печору. Зрозумів. І ось чоловіка, якого потрібно було нам вирятувати. Янік. Янік. Вітаю. Ратувати ми тебе пакуль не будемо. Мы замест гэтага поставим тут, разбурим трошки яшчэ мясцовасць. Потому что мне потрібно... Оп. Поставили. Ёсць. Можна адпачыць. Нібыта One Piece шукаеш. Так, ну мне усе беларусы крыху шукаюць One Piece. Так, бум-бум-бум-бум-бум. Рыба. Добра, гэтай рыбы ў мяне няма. І руды гэтай няма. Чаго яшчэ ў мяне няма? Вось гэтага ў мяне няма. О, новыя штукі. Удар у спину наносіць больш пашкоджання, у мяне таматы для гэтага патрэбныя. І ўвогуле пашкоджанне... Так, пачакайце, у чым розніца? Backstabbing damage плюс 5. Backstab critical hit chance плюс 6. Ага, там верагоднасць крыта. Усё для удара ў спину, для гэтага памідоркамі патрэбна запасціся. Лагічна. Не паспрачаешся. Так... Что мы яшчэ можам? Мы можам тут за таго, што ёсць куфар, я, ў прынцыпе, магу лёгка пабудаваць рэшту лагера. Ён не той, каб супер тут патрэбна, але няхай будзе. Потым, можа быць, забудуся і будзе праблемна. Ось. А, тут ужо было. Это ўсё ўжо было, я пабудаваў проста копію. Ну, цудоўна. Вось за гэта мне не вельмі падабаецца сістэма, трохі пабудуй свой лагер. Шкада, я яшчэ разбіраць не магу рэчы. Вось, тыпу, мне падабалася тое, што я быў у межах, якую задумалі дызайнеры, і што я магу з гэтага зрабіць, тыпу, ну, вось такое. Тыпу, калі ў мяне мала нейкіх здольнасцяў, то я сам нешта адаптуюся пад гэтую сітуацыю. А тут я, ну, у некаторых месцах гэта ёсць, у некаторых гэта ёсць, сам сабе дабудуй, што, ў прынцыпе, не вельмі дрэнна, але як дадатковая сістэма я бы хутчэй. Так. Пачакайце, гэта паляпшэнне прадметаў, яно прям... Яго не прымяніць, правильно? Яго... Ніяк. Добра, давайте скінем тады прадметы. Усе. І, дарэчы, можна было бы свой запас павялічыць, не? Ось так, паляпшыліся. Так, запас. О, я скарыстаў скуру. З іншага боку нармальна ўжо. Мы хаця бы ведаем некаторыя месцы, дзе гэта ок. Блин, тут яшчэ ёсць што павляпшаць. Давайте... Зброю абавязкова. Гэта прям абавязкова паляпшаць. Молот палепшыць. Разбіванне шчытоў. Разбіванне шчытоў. Это молот у любом выпадку, так? Так, где там поляпшалка наша? Так, ты. Вырасце пашкоджанне до 15. Угу. Блокаванне такое сабе. Верагоднасць дадатковага збору
5% вырасце і прабіванне шчыта. Мне пашкоджанне ў любым выпадку патрэбна паляпшаць. Для гэтага мне патрэбна яшчэ кавалкі скуры, яшчэ тканіны. Добра. Ты чал. Янік. Эй, ты не культыст. Хутка, і мне патрэбна твоя дапамога, каб выбрацца з гэтай клеткі. Я ведаю, што у боса культыстаў ёсць ключ, які адкрывае яе. Ён схаваўся ў пячоры культыстаў, а вось якраз побач. Ён таксама забраў у мяне скрутак, ну, это пасылачку маю. Вярнуць яго будзе з'яўляецца вельмі важным. А ён яшчэ не зразумеў, што я тыпу іх ратавальнік, вось гэта самы прям важны чел. Так? Давайте ось так зробім. Крыху. І скінем рэчы. І спім. Да раніцы палячыліся і бонусы зараз атрымаем. Так. Дадатковы эфект. Атрымалі сабе і толькі адзін. Так. Цікава, што я толькі адзін атрымаў эфект. Раней атрымліваў больш. Так. Культысты. Гэта там босс культыстаў ёсць. Нічога новага, акрамя... Давайте босса пераможам, а потым будзем разбірацца з рэчамі. Ты прям у брані, не халера, ты круты. Сержант. Занадта дастаткова далёка прайшоў ужо незнаёмец. Ты выглядаеш як адзін з гэтых сабакаў назіраннікаў. Ходзіш навокал па месцаў, у якіх ты не павінен знаходзіцца. Ты ведаеш, што я тут будую? Моц. Такую, якую даюць сабе богі, даюць табе богі, неуміручыя богі. Дастаткова напоўні, накармі іх, і чалавек можа падняцца над звычайным, быць проста звычайным чалавекам. Мае намаганні будуць узнагароджаныя. Я не збіраюся згубіць іх проста для нейкай душы, якая проста заблукала ў неўправільны партал. А, балюча. Так, меч лепей. Ізі. Ключик. О, нават шчыт. І мне падаецца, гэта лепей, чым у мяне, не? А, так, ён лепей, чым у мяне. Так. Дакладна, вугал блакавання, кошт блакавання больш, і кошт ухілення стаў даражэй, але на меншую колькасць, у выніку больш зручны. Не, я павінен быў узняцца, яны абяцалі. Яны ведалі, што я служыў ім. Яны ведалі, што я быў варты, яны ўзнагародзяць мяне. А ну, ляжы там. Пэйл белыжачкай ўжо з'ездзіў. Ён усё, кончыўся. Так. О. Вось. Што Янік сказаў прынесці яму. Лох нейкі, гэта вам не дядька Бен. Ну, параўнанне-то. Што то? Затое права, лорд Заранек загадаў мне захапіць гэтую выспу, схіліць яго да яго волі і разбіць усё супраціўленне. Калі гэта будзе скончана, ён дакладна мяне ўзнагародзіць, магчыма, нават правам кіраваць гэтай зямлёю. Окей. Не будзе так гэтага ўжо, мы разабраліся. Так. Забіраем і гэта. Давайте мы ўжо зараз можам некаторыя штукі культыстаў гэтыя палаткі іх разбіваць, і там даволі шмат рэсурсаў. Трэба іх разбіваць. О, панікі, бачыце. Прыгажосць такая. Я там нават не бачу, што я разбіваю, але вось, усё разбіў. А нагадай, якога бадзядзьку Бена? А, гэта гэты
Боже, хотів сказати Dishonored Displaced. Який он? Replaced, ось. А я вже навіть забувся про його існування. Так. Replace доволі файна. Яна, конечно, ну, може бути на максимум 2 проходження, але прям кайфова гульня. Ось, на 2 проходження гэта літаральна для того, каб сабраць тое, што не сабраў. Ось. Але дакладна варта таго. Ты ўсё сабраў? Воляй Вахаріна ты зрабіў больш, чым ты ведаеш. Ты шукаў мяне? Як ты? Пачакай. Ты ахоўнік? Гэта ўсё змяняе. Нам трэба хутчэй адсюль сыходзіць. Падарожнічай скрозь каменны партал, куды ты трапіў на выспу, і сустрэй мяне каля крыніцы Цэнтрікоса. Мы паразмаўляем там. Ты можаш вярнуцца да партала на сваіх дваіх, альбо ўзяць лодку на пірсе. Просто напрямую на поўнач ад нас. Тебе ўсё? Так. Добра, гэта ён тое ж самае кажа. Вярнуцца ў партал. Ты сказаў, што ты мяне там будзеш чакаць. Чаму ты мяне тут чакаеш? Мужик. У прынцыпе, мы можам адпраўляцца, куды ён кажа, каб мы паспелі штосьці яшчэ паглядзець у гульні, правильно? А то я тут захрасу на гэтай выспе. Можна рэцэпты з гэтага шчыта атрымаць сабе, які я толькі што атрымаў сабе. Ну, як бы і хрэн з ім. Не тое, каб патрэбна. Рыбку мы не наловім. Это што? Алхімічныя інгрэдыенты. Ну, так разумею, што пазней будзе магія нейкая, правильно? Вось выбухоўка базовая. Але мы пакуль нават не блізка. Нам не хапае пэўных рэсурсаў. О! Не, нельга разбіць. Шкада. О, яшчэ рэчы. І мне цікава, ці магу... О, яшчэ рыбку можна палавіць. Давай, рыбка. Наловім зараз. Мне цікава, ці як шмат я магу увогуле прасунуцца, ну, типа, патрэбна мне адразу зараз ісці, альбо я магу прасоўвацца ў паляпшэннях далей прямо на гэтай выспе. Таму што я заблакаваны крыху, мне не хапае скур. Там, ну, даволі шмат для паляпшэнняў розных. Мне не хапае чагось там яшчэ. Ось, і пытанне, ці я магу, в прынцыпе, тут захраснуць і займацца сваімі справамі, альбо мяне гульня прымушае ісці далей. Дарэчы, вось гэта чырвоненькая рыба выпала. Зараз можам, калі іх 3 будзе, то можна палепшыцца. О, другая. Вы паглядзіце. Оп. Досягнення. Fish, you are here. О, цудоўна, 3. Пашчасціла. Яна яшчэ далей працягвае лавіць. Окей. Ну, мне ўжо для паляпшэння мне дакладна ёсць, што патрэбна. Галоўна не злавіць як магіччык. А як магіччык злавіў? Давай, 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 давай. Блин, нейкая вялікая. Усё, рыба скончылася. Ёсць. І зараз на паляпшэнне пойдзе. Ногі ў касцёр пакласці. Гэта вельмі прыемна. Цяплей будзе. Так, вось яна. Хуткасць рыбальства нашага. Чай рыбку будзем ловіць. Ну так, для паляпшэнняў асноўных мне не хапае па сутнасці гэтай самай руды. Давайте ўсё гэта адправім. Можна. Альбо палепшыць чаго-небудзь, альбо што-небудзь зрабіць, правильно? Так. Та не тое, каб патрэбна. Паляпшэнне. Магчыма, паляпшэнне далей. Ага. Не, мы гэтага рабіць не будзем.
Ёсць паляпшэнне для сякеры тэарэтычнае, але мне тканіна патрэбна. Для гэтага яе патрэбна зрабіць. Давайте-ка зробім. Ёсць. Так, кірку можна палепшыць. Блін, усё хочацца палепшыць, шчыра. Кірка, можа быць, больш за ўсё пытае паляпшэння, але яна патрабуе рэсурсаў, якіх мала. Давайте сякеру палепшым. Кірку палепшым. Ось, таму што яны абмяжоўваюць колькасць таго, што я магу разбіваць. І гэта вельмі вялікая розніца. О, мне прыйшло ў галаву. Ведаеце што? Мы зараз пойдзем... Там, падаецца, быў камень, якім, можа быць, кіркой можна лупіць. Я проста ўсё яшчэ не знайшоў месца, дзе я магу нармальна кіркою пабіць што-небудзь. Бо я не ўпэўнены, яна увогуле... Што ёю можна здабываць. Вельмі абмежавана нейкая колькасць. Так, вось гэта брама, якую я бачыў. Так, это мы вернемся. Я там бачыў здаравенны камень, які выглядае як месца здабычы руды. Просто што я не ўпэўнены, што яе можна там здабываць. Оп. Мне падаецца, я першы метал... Не, не першы метал ужо здабыў. Аленька. Блин. Аленька, стой. Мне важно. Блин, ладно. Не забегай от меня. Блин, яшчэ рыба ёсць. Ну, ладно. Я не могу стрымацца, там мы ловім рыбу. Там на 25 паскораная лоўля рыбы, але нешта я пакуль не заўважаю, што яна прям паскораная. Не падаецца, там рыба упала. Літаральна вылавіў рыбу, і яна упала ў воду назад. Чмырэнна. Зараз. Оп. А будзе раскіданая. Аленька выжыў толькі таму, што мне скончыліся каменьчыкі ў прашчы. Я не магу кідаць. Блин, да халеры рыбы-то. Мы ідэальна сабраліся для... Мы ідэальна выглядаем для таго, у кагось такі... Блин, я не, працягвай. Я хацеў наблізіць просто камеру. Мы ідэальна апранутыя для таго, каб лавіць розную лухту. Просто сабраная. Сядзеш такія каля рэчкі, воду закінеш, і потом засыпаеш просто нахрен. Таму што больш нічога не адбываецца. Nice day for fishing. Ідэальна просто. Так, давайте каменчикаў трохі разоб'ем, бо нам не хапае каменчикаў для таго, каб імі кідацца. Так, это некая лухта атрымліваецца вось так. Опанькі, 8 ўзровень. Аленька. Аленька, у меня для цябе ёсць кое-чаго. Опс. Так, здабылі мяса. Цікава. Просто яно ўсё так месцамі выглядае, то у мяне ёсць падазрон, карацей, што гульня мне потым дазволіць будаваць прям масты, дзе я пажадаю. Это было бы цікава. Ну, як канцэпт, тыпу, ты не... Ну, гэта цікава як канцэпт, але не можа быць не настолькі прыемны геймплей на тое, што ты можаш літаральна сабе пабудаваць шлях, як ты жадаеш. Пры даследаванні. Ось, тады проста цікавасць даследавання трошкі падае, на мой погляд. Але плюсы ёсць. Так, уваход у пячору, які я бачыў. Абваліўшыся руднік. Ферма Райны. Дарэчы. Мне нешта казалі пра ферму Райны і нешта на захад і да яе, па-мойму. Там у нейкай анатацыі было. Там вось яшчэ рыба ёсць, але мы яе не будзем кранаць. Нахрен. Мы вельмі доўга тут згубім час. О, блин. Эй, ты, куда ты побег? Так.
Гэта ворагі зноў адрэспіліся. Я не вельмі разумею, па якой логіцы яны рэспяцца. Бо яны то ёсць, то іх няма. Обладзіўшыся руднік. Вось ты. Я магу зараз на цябе кірку гэту прымяніць? Не магу. Правильно? Патрабуе 90 пашкоджання. Ачмурэць. Будаваць шлях не вельмі цікава. Рэльеф, які загуляў Death Stranding да дыр. Не, ну типу, ёсць гульні, якія прям зроблены пад гэта, але час ад часу хочацца, типу, прадуманага шляху дызайнерамі. Ось. Ён проста патрабуе больш намаганняў, як бы залежыць ад таго, дрэнна зроблены адкрыты сусвет горш за слаба сярэдня зроблены лінейны сусвет, разумееце? Типу, ёсць вялікая розніца паміж гэтым. Это выключна залежыць ад таго, колькі намаганняў было прыкладзена на тое, каб штосьці зрабіць. Так. Здароў. А боже, ну. Так. Некае месца залез, якое мне зусім не абавязковае. Але што парабіць я ўжо тут? Правильно? Так, нейкія халупы. Вось там фіолетавае нешта справа. Давайте сходзім туды і праверым. Дарэчы, трэба паесці, можа быць, чаго-небудзь. Сюды было бы файна паставіць дзе-небудзь вогнішча. Не хочацца яго ставіць неяк абсолютно бессэнсоўна. Так, вось ферма яшчэ нейкая. Вось гэта ферма Райны. Давай, ідзі сюды. Няўжо на ферме Райны не будзе такога зручнага месца для вогнішча? Падаецца, не. Заблакавана. Добра. Тут не пролезьте. О, скоро. А что, не уже у дома я нельзя зайсці? Я ж пробил тут. А, вот зараз можно пролезть. Так, дом открытый. Дом можно разбурать. Ну ладно, у нас не хопіць пакуль силы разбурыць увесь дом. У нас абмежаваная здольнасць на гэта. Катька, диванік. Я ранее мог разбивать диваники. Вось, пошел процесс. Вось. Чудоўна, шмат чаго пайшло. Опанькі. Аўрора, вітаю. І бачыце, я першы паверх я просто аглядаў. Аўрора, боже нам. Ты мяне напужаў. Я думал, я хавалася ад чэмблераў тут уже пэўны час. У нас кончивается ежа, и я не могу просто сидеть спокойно. Так что я прокралася ў вёску, каб собрать трохи цибули и капусты. Ты мог бы забрать мне, дапамагчы собрать мне ежу? Я адзначыў, где можно знайсці на твоей маме. Давайте. Вынять квест. Мне падаецца, усё гэта ў мяне ёсць. Ладно, в принципе, можно и тут позбирать. Так. У мяне просто ёсць у куфары ўсё гэта, тое, што і патрэбна. Не абавязкова тут у яе здабываць. Так, ну ладно, будем рабіць яе квест. Зробім ужо. Раз такая справа, раз уж мы тут мимо проходили. Так. Ну и вось тое, дзе можна сабраць, я ўжо ўсё выкапаў. Блин. Давайте... Во, куфр ёсць. Давайте-ка яго. Капуста ідзе до нас. Не, наадварот, капуста ідзе сюды. У гэты бок. Сабралі і вернемся да яе з ежай. Аврора, у меня есть речь для тебя. То есть обнес город, ну уже поздно танк. Ты все знайшоў?
Дзякуй табе вялікі, на, трымай. Калі ты знайшоў больш гародніны, чым нам патрэбна, калі ласка, ты можаш сабе пакінуць. Я пачакаю пэўнага моманту, каб вярнуцца ў вёску. Трымай рэцэпт у якасці маёй падзякі. Цудоўна. Салат навучыліся рабіць. Так, дапамаглі Аўроры. Опаньки, там маленько. Блин. Ай, я трапіў? Я трапіў. Маленька, стой. Блин, не засталося неякі камянёў, каб скарыстацца. Вось, яшчэ адзін руднік. Маленька. Ты дзе? О, вось ты. Зваліўся. Ёсць. Яшчэ адзін аленька. Добра. Плюс-мінус са скурамі разабраўся. Так. О, унутр трэба абавязкова залезці. Я магу разбіць гэта? 25 пашкоджанняў патрэбна. Можа, з гэтага боку? Во, з гэтага боку. Цудоўна. Сабралі яшчэ. Тут настолькі закінута, што ўжо нават дрэвы скрозь дамы пролезлі. Проросли, в сенсе, пролезли. Так, ну это уже все не разбивается. Ведь камнями кидаться. Это моя основная зброя. Дальнобойная камяни. Так, проход у пячору гэтым можем открыть. Мне просто вельмі цікава. Ці магу я атрымаць сабе руду прям тут, на гэтай лакацыі. Упс. Гэта смерць. Як я сябе цікава ваншотнуў. Так. Вы померлі, але не зусім. Вы померлі за нейкай прычыны, вы вярнуліся назад. Выглядае так, што вы не можете перманентна памерці ў гэтым сусвеце. Так, эфекты смерці. Вы з'яўляецеся на апошнім вогнішчы, на якім вы былі. Ваш магільны камень з некаторымі прадметамі, якія былі на вас, з'яўляецца на месцах, дзе вы померлі, і вы вяртаецеся поўнасцю здароўя. Окей. Некаторыя рэчы, якія былі на нас. Добра, гэта толькі выключна... Зразумеў. Можам спакойна прыбегчыся туды назад. Трошки нечакана. Я хацеў праверыць, ну, я падумаў, што правал будзе, я куды-небудзь прайду яшчэ далей. Як вызначылася, не. Калі ты падаеш у дзюрку, то ты паміраеш. Выбачаюся, не дзюрку, а туліну. Я не спецыяліст проста ў гэтым. Так, ведаем. Мы можам сабе штосьці? Алхімічныя інгрэдыенты? Не, грыбы патрэбны. Fast travel. Таксама патрэбна мармур, якога у нас няма. Метадычны лутер. О, матэрыялы з большай дыстанцыі збіраюцца аўтаматычна. Жадаю. Рэгенерацыя. Во, дарэчы, можна, у нас рэцэпцік ёсць. І гэтага ўсяго у нас няма. Лук. На яго патрэбны цвікі, якія мы не ўмеем рабіць. Ну і ладно. Пойдем далей. Калі трапіш на іншапланетянінаў, не еш. Угу. Я подумаю. Дзесьці была гульня такая. 100%. Не ведаю, ты зараз сказаў, і я такі, была гульня, дзе ты еш нейкую лухту, якую не патрэбна есці ўвогуле. І гэта нармальная опцыя. Бок умоўна іншапланетяне, вось такое ідэальна просто. Такі ном. Ось. Тут у нас месца, дзе мы памёрлі. Забрать все. Вернули. Можно повеличить объем? Не, нельзя. О, блин, частка предмета уже сгублена. Ну ладно. Так, вот это цікаво. Это як способ вертаться назад. Ось он лагер. Почему ты голый там стоишь? Ты шаленый?
Нейкі шалёны культыст. Это зноўку магільчык або огуркі не есть. Ну, огуркі так-то глобальна амаль нічога там і няма. Як бы в огурках. Не тое, каб іх не патрэбна есці, але просто што карысць іх сумнеўнае трохі. Параўнанне. Так, захраснуць у цемры. Пячэра выглядае як ідэальнае месца для этой базы на будучыню. А потым нас накрыла лавінай. І зараз мы ў пастцы. Я гляджу, як іншыя за мной глядзяць, сошаць за мною скрозь цемру, галодныя. Няхай падыходзяць. Карацей, яны тут літаральна ў пастцы трапілі і адзін аднаго перабілі. Нават яшчэ часткова. Прыгажусь такая. Люблю, калі ворагі самі сабе знішчаюць. Нарган, ты пра гэтыя агуркі, якія, типу, контактывыя? Ну, яны пад вялікім сумневам, ці карысныя яны. Так. Есть. О, вось гэты прадмет. Ага, я не магу нават узаемадзейнічаць з гэтай штукай. Окей. Але гэта той прадмет, які мне па сутнасці патрэбны для нейкіх штук. О, пачакайце-ка, гэта што, амулетик нейкі, альбо што? Так, ён адразу уставіўся, вось ён. Верагоднасць крыта +3. Окей. Ну добра, і гэтае месца не да канца даследавана, можна яшчэ аглядаць. Падаецца, можам адпраўляцца з гэтай выспы. Калі што можна вярнуцца яшчэ потым. Таму што тут не той, каб шмат засталося, вось гэтае месца даследаваць, але я жадаю паглядзець, што яшчэ ёсць у гульні. Давайте адправімся сюды на карабель. І на караблі прыплывем у кропку, якая далей па сюжэце будзе. А то мы так хутка скончым гэта самае, не прасунемся наперад і скончыцца ўжо стрым. Не хацелася бы больш паглядзець. 20 пашкодження патрэбна, добра. Так, можна будзе скінуць рэчы. Дарэчы, гэты шлях неяк я не правяраў. Зараз зразумеў. А ну-ка. Ворог. Культыст. О, вас тут трое. Нормально на меня так побили. Шкада, хату нельга полностью разнести. Сколько потрібно? На стяну? 45 пошкодження, добре. Пакулюю зовсім рано. Так. Яшчэ один меч знайшлі. Дарэчы, яго... Вот, можна прадаваць рэчы? Таму што золата для чагосьці ёсць. І ёсць уже паўтараючыся прадметы, якія мне ўвогуле не патрэбны. Так. Добра, скидываем рэчы і адпраўляемся адсюль. Неабходнасці няма. Адзінае можа быць, перад тым, як мы сыйдзем, яшчэ нейкія паляпшэнні зрабіць. Так, вось гэтую штуку можна палепшыць. Верагоднасць крыта падвысіць яшчэ. Ёсць. Палепшыць сабе вопратку. Ёсць. Зрабілі.
Далей, паляпшэнне мяча, жадаю. Усё, і, ў прынцыпе, рэсурсы на гэтым у мяне таго падскончыліся. Это павінна адвесці мяне да якраз такі на выхад адсюль. Плывем. О, там малюнок літаральна са мною у капелюшыку. Кайфы. Давайте каменчик заберем. Раз уж мы тут. Бо мы літаральна вяртаемся ў месца, дзе мы дагэтуль не маглі разбураць амаль нічога, зараз мы можам разбураць амаль усё. О, вось так вось гэта выглядае. Усе гэтыя дрэвы вось ідуць нахрен. Кусты, якія разбіваліся раней даўно, доўга. Зараз такое плюп-плюп. І няма мясцовасці. Так. Ну, прыгажосць. Усё, што ёсць, усё мінус. Так. Адпраўляемся назад да крыніцы, з якой мы з'явіліся. Мы ж і нагадваю, мы ўвогуле жыхар нашага сусвету, але гэта магічны сусвет, у якім адбылося нейкае сутыкненне паміж рознымі, карацей, сутыкненне паміж нашым сусветам і магічным. І па сутнасці мы, як вядома ж, траплянец, нас выклікалі, каб мы выратавалі гэты сусвет. Ну, альбо разбурылі яго дашчэнту, тут таксама опцыя падыходзячая. Назя імля. Ну, так, яно прыкладна ў тым напрамку. На гэта мне што патрэбна? 45 пашкоджання, нават не блізка. А божах, на гэта мне патрэбна выбуховая нейкая зброя. Вітаю ўсіх. Вітаю рэйдеры. Я спадзяюся, у вас все добра. Мы тут вітаю Машнінскі, вітанчкі ўсім рэйдерам. Мы зараз якраз у гульні, якая мы трапілі ў магічны сусвет, у які пачалі трапляць увогуле прадметы з нашага сусвету. І мы бегаем па ўсяму сусвету, раздзёбваем яго ўшчэнт, крафцім новыя штукі, і калі мы разбяромся, як тут выбухоўку рабіць, карацей, пойдуць гранаты, кулямёты і вось гэта ўсё. Я так разумею. Ну, такая трошки абсурдная. Але пакуль у нас мы у саламяным капялюшыку з каменнай сякерай і драўляным шчытом. Вось прыкладна такое у нас. Гэты чэл, з якім мы зараз, Янік, з якім мы зараз будзем размаўляць, ён якраз такі адзін з тых, хто выклікаў нас у гэты сусвет, каб мы яго і выратавалі. Бо сусвет, нейкія пачвары вечныя спрабуюць знішчыць гэты сусвет. Янік, гэта крыніца, калісьці месца нараджэння сілы, Wellspring. Wellspring гэта тып калодзеж, але таксама ў пэўным сэнсе, добра, калодзеж, калісьці крыніца жыцця за межамі магчымасці. Зараз яна пустая і высахлая, задушаная цемра, якая асяроджвае, цемра, якая выкліканая вечнымі. Ты быў выкліканы сюды, каб спыніць гэта. І засталося два месцы ў цэнтрыкусе, якое ты павінен пабачыць. Месца, дзе ўсё пачалося, і месца, дзе ўсё павінна скончыцца. Наведай іх, а потым вярніся да мяне. Як скажаш, мужик. Чакайце, гэта куфар пашкоджаная? Ага, так, ён пашкоджаны, гэта куфар. Мы ратуем свет ад кустоў і додому. Мы літаральна ад усяго ратуем гэты сусвет. Што мы не знойдзем, усё адпраўляецца на матэрыялы. Літаральна прям увесь сусвет разбураецца. Я магу лук скрафціць? Не, рано. Не магу пакуль. Нават на тэхналогію не хапаем. Так, на гэта мне руда патрэбна. О, новенькая. Зрабіць... О, сочыва можна зрабіць сабе. А давайте сочыва зробім. І можна сабе максімальны запас здароўя тады падвысіць. Памідорак бы яшчэ знайсці было бы кайфово. Так, мне патрэбна рэальны крафт. Пакінуць, дзе тут можна... Тут жа можна гатаваць, правильно? Дзесьці павінна быць. О, камень. Гэта я ўжо чытаў. Так. Я не бачу месца для лагеру файнага.
Як разумею, калі героі дапрамацоўваюцца да апошняга ўзроўня, мы будзем разбіраць усё, літаральна ўсё, і ўрэшце рэшт пакінем за сабой спустошаны сасвет, дзе нічога няма. Можа, мы галоўнае зло? Ты, падаецца, раскусіў асноўны сюжэт гульні. Адрамантаваць гэтага нельга. Опанькі, ахоўніца. Гэтая турма Арейманаса, лідара Eternal вечных. Стагоддзя таму ён быў пераможаны, але мы не змаглі яго забіць, толькі запячатаць. Шпілі вакол высп напітваюць сілу гэтага месца, яны паглынаюць, выцягваюць сілу сусвета і аслабляюць яго ў ланцугі. Калі шпілі застануцца, то гэтая пячатка ў выніку разваліцца, і калі яна зробіць гэта, Арейманас зноў вызваліцца на свабоду. Сеть вечных павінна быць знішчана. Зараз. Наступнае, ідзі і сустрэй мяне каля брамы пераходу, адкуль ты прыйшоў у першы раз. Добра, гэта тое, адкуль нас выклікалі. Я магу вось гэта разбурыць ужо? Не, не магу. 35 пашкоджанняў. Вось гэта я магу. Не, 20 пашкоджанняў. Халяра. Давайте хотя бы кустик разбурым. На табе кустик. Ось табе. Я тут галоўны. І каменчык гэта. Во, вось. Гэты камяні мы можам бурыць ужо. Вітаю, Баладзін, вітанкі. Гэтая брама адкрыта ў абодва бакі. У свой час у цябе з'явіцца магчымасць вярнуцца дадому. Але яна патрабуе амфары калодзежа, каб абудзіцца. Мы патрацілі усе да апошняй, каб прывесці цябе сюды. Ёсць яшчэ больш, але зараз яны знаходзяцца ў доступе лордаў Арейманаса. Перамагі іх, атрымай амфары, і толькі потым ты зможаш вярнуцца, шлях назад будзе адкрыты. А зараз можаш ісці да Яніка, у яго ёсць кое-чаго для цябе. Добра, яны злавілі мяне літаральную пастку, сам разбірайся, як это выбрацца адсюль, калі жадаеш жыць. Вось, дарэчы, так, Дзед Максім уже, магчыма, збег, але у нас пераможца Don't Start Together. Вось, і мы гуляем у панядзелак, мы будзем гуляць у Don't Start Together разам з Дзедам Максімам і магіччыкам. А заўтра у нас тады будзе плейтэст регрінінг, ёсць дазвол як бы стрыміць яго і гуляцца. Вось, таму паглядзім, як яно выглядае, але гэта плейтэст, то бок гэта нават не бета, скажем так, это вельмі ранні пачатак гульні, там атрымліваецца контенту будзе няшмат, і хутчэй за ўсё ў такім прям тэставым рэжыме. Вось, паглядзім, як яно выглядае, я не ўпэўнены, не запускаў яшчэ. І ёсць яшчэ недапройдзены у нас транзістар, які мы таксама можам заўтра патрыкаць, калі у нас яшчэ застанецца час пасля регрінінг. Таму што транзістар, мне падаецца, мы таксама вельмі блізка да канца, можа быць, закрыем яго цалкам. Вось, добренька. Ты зараз ведаеш, што патрэбна зарабіць. Пакунак, які ты атрымаў, мае ў сабе 2 крышталіка для парталаў. Яны дастаткова, каб адчыніць 2 новых шляхі. Першы вядзе ў Санктус, дзе духі ўсё яшчэ знаходзяцца ў смяротнай форме. Spirit, The Spirit, гэта дух, якая мне дапамагае ахоўніца. Яна дасць табе тую сілу, якую яна толькі зможа, так што ты зможаш разабрацца з сеткай вечных. А другая прывядзе цябе ў Ананкі, пад пагрозай, якая знаходзіцца пад пагрозай магутнага лорду. Шукай Фіскуса у Каланце. Ён старэйшы сярод назіраннікаў, і яго веды могуць табе дапамагчы. Пачынай, адкуль ты пажадаеш. Ты можаш вярнуцца сюды і падарожнічаць паміж імі ў любы момант. Я значыў партал на тваёй мапе. Окам. Вось оно. Іх 2, не, вось он. На поўнач 1 і 1 на захад. Зразумеў. На пару гадзін даволі прыемна, можна і далей парэлаксіць. Ну то бок яна не абмежавана тыпу па часе, яна абмежавана ў сэнсе, геймплейна. Так, ладно, гэта я не разаб'ю, а як я туды траплю? То бок я не змагу, можа быць, зараз увогуле прасоўвацца наперад, пакуль я не закрыю там на першай выспе чагосьці не скончу. Не, вось гэта павінна быць дастаткова, я прайду.
То бок ты просто абмежаванай лакацыі і ну тыркай колькі пажадаеш. Добра. Ну я думаю, калі мы скончым тыпу з квестамі, просто паглядзець, якая на канцэптуальна як бы чым з'яўляецца, тады можна будзе пераключыцца на транзістар. І тады я закрыю гэтыя штукі. Я просто, ну, я хацеў паглядзець регринінг просто таму, што мне цікава. Вось. А транзістар у нас амаль пройдзены на стрымах быў. Калі яго просто пакідаць там, калі ён не поўны стрым нават атрымаецца. Цудоўны кругагляд. Гэта месца сапраўды цудоўнае. Я не магу паверыць, што я калі-небудзь што я калі-небудзь пабачу такую колькасць высокаякаснай архітэктуры першанароджаных за межамі Санктуса. На жаль, пах вечных нават тут ужо. Добра. Стол, на якім татка ляжыць. Мінус. Цудоўная архітэктура вечных. Была і няма. Так, это не разбивается. Не стало далей тыркаць, каб не было як з дэмкай Hollywood Animal. А што з дэмкай Hollywood Animal? Просто яна, ну, дэмка Hollywood Animal была ў парадку. Просто што кожны раз, калі яна абнаўлялася, то, ну, як і часта, калі ты рана залазіш у нейкую гульню, то яна абнаўляецца, потым захаванкі нейкія абнаўляюцца, вось гэта ўсё. Перагулял. Ну, можа быць, такое таксама можа адбывацца, таму раннія доступы час ад часу такая праблема, што у залежнасці ад таго, як яны пабудаваны, потым уже не вельмі цікава вяртацца ў гульню. Вось, тыпу, занадта шмат. Але Hollywood Animal, яна прям, ну, пачатак адзінае, што ў той же самай па сутнасці застаўся, але далей нармальна так механік наверх, і яно яшчэ наверх як бы развівае механікі. Вось, усё цікавей становіцца, чым далей гуляеш. Ось. Але зноў жа я таксама сябе абмяжоўваў. Так. Так, можна да таго парталу схадзіць, можна... Я не упомню, які я ожидаю. Давай, иди сюда. Покричи мне тут. Так. Далее поразбираем. Ну ресурсов, по-моему, не дает. Просто разбирается за досвід. Ну так, только досвід дає. То есть оно нельзя разбирать? Не, нельзя. Мне падаецца, тут меньше можно штук разбурить, чем у Dismantle. Мне падаецца так. Потому что у Dismantle, по-моему, литерально усё до роўнай зямлі можно разбурать. Тут некоторые штуки ўсё ж таки вось это. Не, гэтыя разбураюцца. 20. О, нормально у вас там так. Я разумею, или нешта скала навернуцца, так? Полностью разумею. Некоторые гульні, ось реально, я так само прыклад Divinity Original Sin 2 і, ну, Baldur's Gate, я прям уже был готов в Baldur's Gate, что мне нельзя гулять, я как бы не хотелось, початок гулять нельзя, потому что можно просто перекорить. Так. Боже, можно не усіх активовать было, а? Блин. Так. Ён толькі дальнабойны. Я думаў, што ён можа яшчэ нечым мне пакразіць. Так, подкрадаемся. Оп. У выніку не выкінуў, ні халера. Там цэлыя нейкія гэта самае. Блин, я не могу разбить это. Цікаво, ладно, потом доберемся туда. Мы допомогли тебе закрыть гештальт, амаль. Ну, типу, реально, Divinity Original Sin 2, я скажу, что я хутчэй бы за ўсё, калі бы без стрымоў, то я бы зламаўся на другім акце. Я быў вельмі блізкі да таго, каб дропнуць Divinity. Я быў вельмі блізка да гэтага. Ну, вось. Але вось гэта не комфортныя нейкія кропкі былі перасягнуты. Зараз мне прям хочется... Мне спадабаўся Divinity, але постфактум, скажем так. Я яго хоць і не прайшоў, але магу сказаць, што ён мне хутчэй спадабаўся. Ну, ён мне спадабаўся. Нават не хутчэй, а просто спадабаўся.
Вось, хаця у пэўныя кропкі былі месцам, дзе я бы такі, я гатовы дропнуць гэта. Вось такая штука. Яно было вельмі блізка. Адзінае, што у Divinity 2, мне падаецца, ёсць нейкая такая шалёная нелінейнасць. Трошкі прям шалёная, да пэўнасці шалёнасці. Я не магу гэта патлумачыць зараз. Типу, ёсць нелінейнасць, якая задызайнена добра, а там нелінейнасць, якая просто ёсць. Вось. Типу, ёсць моманты, калі у вас настолькі ўсяго ўсё паралельна адбываецца, што за гэтым складана сачыць. Вось. Сюжэты, некаторыя сюжэты вельмі складана ўспрымаць. І гэта праблема, типу, то бок кожны асобны сюжэт файны, разам іх складана ўспрымаць. Калі ты ведаеш, што і з чым звязана, калі ўжо ёсць намаляваныя, скажам так, лініі сюжэтныя, то гэтая гульня ўспрымаецца значна прыемней. То бок, калі ты той момант, калі ты яе ўжо ведаеш, табе прыемней яе гуляць. То бок, умоўнае другое праходжанне, якое малаверагодна зладжу, вось, і з большай верагоднасцю значна я магу прайсці яшчэ раз Baldur's Gate 3. Шчыра, там прям вельмі прыемна, шмат у чым перапраходжанне будзе больш насычанае, скажам так. Вось, то у Divinity Original Sin 2 перапраходзіць яе цікавей, чым першы раз праходзіць, мне падаецца. Яна лепей пабудавана. У гэтым сэнсе, тады у цябе ёсць структура ў галаве, ты разумееш, які персанажы з якімі ўзятыя, калі ты першы раз праходзіш, просто ўсе персанажы з усімі звязаныя, і ты нахрен не можаш запомніць, калі асабліва мне, запомніць, які персанаж з якім звязаныя, якія квесты паміж сабой перасякаюцца, і што я зараз раблю, другі акт правісае з-за таго, што ў цябе такой агульна, у цябе няма квесту, у цябе ёсць квест «Стань мацней», вось такое. У цябе няма, гэта не цікавы квест. Вось. Незразумела навошта. Мне не патлумачылі, што свету патрэбны новы святы, а ты не ўпэўнены, ці жадаеш ты быць святым. Вось. Нейкая такая не хапае разбіць другі акт на два кавалкі. Зараз уже типу распавесці, як яно адчуванне. Типу, другі акт было бы добра, калі б ён быў разбіты на два кавалкі, і адзін кавалак меў тлумачэнне, па сутнасці адказваў бы на пытанне, вось глядзі, у нас ёсць такія-то фракцыі, вось, і яны маюць такі-то канфлікт. Калі ласка, глядзі. І вось на гэтым стале ёсць ты. Ці жадаеш ты зрабіць штосьці з гэтым? Таму што табе кажуць, атрымай сілу і пачні рабіць штукі, пакуль табе не патлумачылі, ці ты гатовы убівацца ў гульню палітычную, скажем так, разборкі паміж фракцыямі. Таму што фракцыі не вельмі дакладна нават акрэслены. Напрыклад, адрозніць паладзінаў ад магістраў абсалютна немагчыма ў пачатку. Першы акт пра гэта нічога не кажа, другі проста накідвае тых і другіх абсалютна на адным баку, яны ўсе жадаюць цябе забіць умоўна, не вельмі удакладняючы, што хто дзе. Вось, выглядае ўсё як святы ордзен, вы адна хрэнь, потым ты пачынаеш разбірацца ў нюансах. Вось. І гэтыя ўсе нюансы, яны сыходзяцца ў горадзе. Аркс, я скажу, самы круты акт у Divinity Original Sin 2, гэта два акта, насамрэч. Першы акт і апошні. Вось гэта два самых крутых акты. Яшчэ цікава выспа, але я бы сказаў, яе на трэцяе месца паставіў. Я не ўпэўнены, што лепей, першы акт альбо апошні. Ось, гэта самае, типу, крутое. Другі правісае, і ён не тлумачыць, што далей, навошта ўсё гэта. Так, добра. Першая рана, мы гэта не паверылі, не ў той момант, калі мы першыню гэта пабачылі. Рана паміж сусветамі, разарваная чумою Заранека. Так, просто жорсткія насмешка над полымем без сапраўднай душы. Я назвалі гэта выратаваннем. Яны бачылі, чаму, які кошт яна патрабуе. Усё будзе згублена. Окей. Добра, і гэта ў наш шлях у Ананке. У мяне ёсць квестик? Вось прям квестики паглядзець. Квесты. Галоўныя квесты скрозь в Илюм. Так. Знайсці свой шлях да Санктуса і Ананке. А ён нам не патлумачыў, які дакладна куды, так? Я бы просто хацеў у той, дзе дух мне дапаможа ў першую чаргу. Тыпу, дасць мне веды нейкія. Так, памятайце, што вы не прывязаны да адной выспы. Калі вы зразумееце, што вы захраслі, прагрэс дзесьці яшчэ можа даць вам больш магчымасцяў. Добра, зразумеў.
зачапілі мяне. Ну давайте ідзіце сюды. Мне падаецца, другая выспа складаней, чым гэтая будзе, таму гэта папрасцей. Больш натуральны дух. Вітаю, ахоўнік. Я бачу, што ў тебе ўжо пачынае атрымліваецца. Ідзі і знайдзі мяне ў Санктусе. Калі мы сустрэнемся, магу навучыць цябе розным рэчам. Просто прайдзі скрозь партал. Окей. Вось гэта дрэва мы разбурым яшчэ. Нельга. Акамянелае нейкае дрэва. І тут больш ні халеры няма. Правильно? Даецца ні халеры. Оп. Была ваза, няма вазы. Пайшлі адсюль. Так, адкрыта. Мне патрэбна лагер нейкі разбіць. Так, прайшлі скрозь вылюм. Сусветы, якія я ўвайшоў у адчаі. Цёмная моцная сіла, называемая вечная, шукае, як сфармаваць сусвет па свайму выгляду. Каб спыніць іх, мы павінны адправіцца далей у невядомае, каб знайсці хаўрушнікаў і стаць мацней. Окей. Так і зробім. Так, смертная форма духа знаходзіцца ў Санктусе. Трэба зрабіць... Мы жадаем, каб яе моц стала нашай і даведацца, як знішчыць павуцінне зла, якое вечнае распаўсюдзілі на ўвесь сусвет. Окей. І гэта мы таксама зробім. А можна мне, калі ласка, месца, дзе я магу гатаваць ежу? Так. Аленька, ты там пад пагрозай, так? Давай. Мне падаецца, няма ніякага месца тут пакуль дзе паесці. Дастаўкі. Гэта спіс дат караблей і грузаў. Выглядае так, што галоўны экспарт гэтага порту быў мармур з даставамі, якія накірованы па ўсяму сусвету. Гэта незвычайная колькасць караблей была адзначана як згубленая ў моры. А можна мне мармур, калі ласка? Раз уж вы тут такім экспортам адзначаны. Мне гэта тое, што патрэбна. Это на мармур не падобна. А, вось он. Ага. Так, это ўсе пашкоджанні тыпу... А, не, пачакайце, вось так? Во, я магу здабываць мармур. Цудоўна. Ну, хоць разаб'ю яго. Цудоўна. Атрымалі кавалак. Так. Добра. І гэта... А, і вось яшчэ кавалкі мармуру. Цудоўна. Патрабуе 25 пашкоджанняў. Блін. Але вось гэтыя мелкі можна здабываць, так? Так, можна увесь гэты на мармур можа пайсці. Ага. Не падыдзе. Давай, давай. Там, па ідэі, можна яшчэ партал тады аднавіць будзе. Паміж сусветамі. Каб спрасіць падарожжа, я так разумею. Адрамантаваць. Не, давайте-ка не будем адрамантоўваць. Мне патрэбна месца адпачынку. Так. Так. Няхай будзе тут. Далей мне патрэбна... Орштадт. Не хапае? Чаму? Занадта далёка. Добра. Усё, гэтага павінна хапіць для пачатковай базы. І зараз мы... А, ну у нас большая частка гатова, в прынцыпе, ўсяго. Так, веды. У нас павінны былі адкрыцца новыя здольнасці зараз. Ты у нас... Я бы хацеў ежу прыгатаваць, вось у чым праблема. Ладно, добра, мы можам зараз будаваць куфары гэтыя, якія будуць тэлепартаваць нам рэчы паўсюль. Гэта вельмі нам спрасціць жыццё.
Так, гэтага у нас няма, гэтага няма таксама. Гэтага нічога няма. Ты? Скуру і грыляванае мяса. Добра. Сочыва, якое мы таксама маглі бы зрабіць, калі б у нас было месца, дзе прыгатаваць ежу. Альбо трэба назад далёка бегчы, чаго не хочацца рабіць. О, новая вопратка. Цудоўна. Гэта скура патрэбіцца, але мы гэтага рабіць пакуль не будзем. Цвікі. А цвікі, каб рабіць, нам патрэбна, ну, зразумеў. Усё адно на адно зацыкліваецца. Да раніцы паспім, прачнемся. Угу. 9 ўзровень, цудоўна. Мы можам зараз вось такія куфары рабіць. І з такімі жа, і гэта значыць, што мы можам потым паляпшаць, ну, па сутнасці, лагеры будуць стануць паўнавартаснымі лагерамі. Таму што пераносіць рэчы варта, ну, па асобку. Так, гэта ёсць. І ў мяне новая вопратка. Пункты брані дадатковыя. Цудоўна, перапрануліся. І я магу астатняе ўсё скінуць сюды. Цудоўна. Кірка. Не магу яшчэ мармур? Не, не магу. Рэгенерацыя стаміны. Куфры скорчмаў ведьмара. Ну, вось літаральна яно дазваляе проста пераносіць прадметы, каб мне сабою не насіць усё. О! Мне навучылі, карацей, усё цудоўна. Вось гэта руда, якой мяне не хапала. Зараз у мяне пааткрываюцца рэцэпты. Так, новы матэрыял. Я вельмі ад яго залежу, насамрэч. Бензакалонка просто так вось, у цэнтры. З нехалеры. О, месца, дзе можна ежу гатаваць. Ідэальна. І ў мяне якраз няма... Так, блин, вось праблема. Гэта тыпу лагер, але не лагер. І ў выніку як бы бегай паміж двума месцамі, альбо паляпшае абодва месца. Так. Можа быць, варта мне ўсё ж такі... Што мне патрэбна, каб пабудаваць куфар? Куфар патрабуе 1 мармура, але іх вельмі абмежаваная колькасць пакуль што. Я бы так просто не раскідываўся імі. Давайте ўсё, што звязана з ежай, пакладзем сабе ў кішэньку. Просто ўсё, каб не разбірацца потым. Па меры мы потым разбяром. І падбяжым, зараз пагатуем ежу. У першую чаргу на тое, што патрабуе паляпшэння. Там з ягадаў мы можам зрабіць сочыва. Я бы хацеў яго і зрабіць. Так, ягады. Вось гэта салат. Мне патрэбны. Грыляванае вось гэта мне дакладна будзе патрэбна. І вось сочыва. 2 сочыва і грыляванае мяса. Усё, якое толькі магчыма. Так, аленька. Ёсць. Яго мяса таксама патрэбна. І скуры. Так. Ёсць. Гэтага хутчэй за ўсё не на ўсё не хопіць, але мы зараз хаця бы вызначым, чаго не хапае. Это тое, што мы маглі зрабіць. Пойдзем паляпшым. У ідэале навучыцца рабіць зараз. Вось плавільня, так? Так, плавільня, і потым можна будзе рабіць якраз такі месца вось гэтай катлы, каб лагер паляпшаць. О, паляпшэнне на рыбу. Як даставаць алей з рыбы для алхімічнага стола? Добра, няхай гэта будзем. Сочыва на дадатковае здароўе, салата на рэгенерацыю стаміны. Хуткасць удараў. Вось гэтага я не ўмею. Крабавы салат. Ну, гэта пакуль далёка. Прыгатаваная ежа яшчэ патрэбна, якой у нас няма. Гэтага нічога няма абсалютна. Так, давайте плавільню, можа быць. Таму што вось гэта ўсё як бы бескарысна. Так, мне патрэбна плавільня. Базовая плавільня.
О, і гэта можна потым паляпшаць. Некаторыя паляпшаюцца? А, не, яно што пайшло вышэй, ўсё, нормально. Так, мне патрэбна 2 слітка. З рыбсаў, пэўна, тлушч. Ну, яно ойл і... Ну... Тлушч, ён, я не ведаю, ён тлушч лічыцца? Вось гэты алей, які з гэтага самага. Яка розніца? Так, пачакайце-ка. Алей і... Блін, у нас у словах заплытаўся. Карацей, так, мяне цікавіць тое, што з рыбы здавае. А, ну ён жа тлушч. Так, ён лічыцца тлушч. Хоць ён і вадкі. Ну, в прынцыпе, тлушч таксама вадкі, але залежыць ад тэмпературы. Алей з раслін. Добра. Алей. Алейва я зараз не придумал гэта слово, не? Так. Ту-ту-ру-ту-тум. Сябра зараз напісаў, цікавіцца, што я новую гульню нейкую падсеў. Я такі, не. Я прымлю. Так. Пум-пум-пум-пум. Не, гэта ўсё недаступна нам. Аліва тэхнічная. Добра. Але шмаравідла ж тэхнічная, не? Альбо я ўжо канчаткова заблытаўся. Шмаравідла ж яно тэхнічнае больш, не? Так, мне сліткі патрэбна рабіць. Так, мне сліткі патрэбна рабіць. Гэта месца... Добра, давайте слітак. І у нас плавільня. Плавільня будзе вось тут. Так, і каб я оплавіць, што я патрэбна рабіць? А, у мяне руды-то зараз няма. Што я сабраўся-то оплаўляць-то? Угу. Пішаецца ён. Маравідло, пэўна, пра назначэнне непаходжання. Окей. О, вось там я зверху бачу. Тое, што мне патрэбна. Як мне туды залезці? Можна тут лесвіцу нейкую пабудаваць? А, вось, не. Навошта мне лесвіца, калі можна проста абысці. Вітаю, Доду. Так. Але гэта мала яшчэ. Прям мала. Мне не хапае руды, і яе спатрэбіцца прям больш, значна больш. Прамысловыя памеры мне гэтай руды спатрэбіцца. Так. Ёсць. Я змагу палепшыць сабе кірку. Кірка стала раптоўна актуальнай вельмі. Мне патрэбна дошкі, гэта добра, і скуру перапрацаваную добрам. Дошкі. Я магу зрабіць сабе нават штуку, якая зараз паўнавартасны лагер тут будзем разбіваць рэальна. Вось так. Так. Мне патрэбна... А няўжо яго няма? Дрэва мне прямо придется забирать отсюда, правильно? Так, вось на ресурсы. Вось оно, забираем. Перапрацоўваем тое, што есть. Поехали пилить. Я не могу яго пакінуць, а? А, ён будзе цудоўна. Я не абавязаны сачыць за гэтым. Пакуль ён там занята, мы можам чым-небудзь яшчэ заняцца. Я вось, напрыклад, яшчэ мармур гэты разбіваю. Але мармура гэтага вельмі абмежаваная колькасць. Парталы. Цікава, куды яны вядуць. Адрамантаваць. Мне патрэбна навучыцца. Душа духа, каб узаемадзейнічаць з гэтым. Добра, гэтая жанчына можа мяне навучыць хутчэй за ўсё. А як мне туды забрацца? Я так разумею, альбо будаўніцтвам навучыцца, тыпу, каб туды залезці. Не выглядаю, як я магу штосьці зрабіць з гэтым. Так, это тэрыторыя гэтых пачвары, там нічога такога прям карыснага для мяне няма. Опанькі. Давай, иди сюда. Окей.
Ёсць. Гэтага павінна мне хапіць, дарэчы, на яшчэ одно паляпшэнне. Дзе тут? А, гатаваць ежу будзе складана, трэба ў іншым месцы гэта рабіць. Так, ладно, забіраем гэтае. Забралі. І у меня абсолютно з головы вылетело, што я збіраўся рабіць. Так, веды. Дошкі гэтыя, конечно, цудоўна, але моя мэта асноўная. Вось грыляваць можна і сабе атрымаць больш. Я мэтанакіравана шоў сюды, так? Copper ingot. Як мне яе плавіць, так? Мне патрэбна руды. Руду я ўжо здабыў, але як плавіць, я не ўпэўнены. Просто для таго, каб плавіць, мне хутчэй за ўсё спатрэбіцца... Я нават не ўпэўнены, як мне гэта перарабіць. Добра. Я кірку хацеў палепшыць. Яшчэ глядзеў у гэты бок. Вось што я хацеў. Паляпшэнне для кіркі мне патрэбна... Вось гэта. І гэтага павінна быць дастаткова для кіркі. Ёсць, кірка палепшана. Будзе прасцей. Плюс верагоднасць дадатковых камянёў хутчэй б'е, ну, карацей, няблага. Ось, больш пашкоджанняў. Аслабляе аб'екты. Што? Это як? Ага. Можна масава, карацей, типу, біць па зямлі. І адразу шмат камянёў біць. Я больш пашкоджанняў аб'ектам наношу. Зразумеў. Типу, узмоцненая атака аслабляе аб'екты ў сэнсе таго, што я пачынаю наносіць больш пашкоджанняў. Але не ўсе, толькі тыя, якія можна разбіць кіркою. Зразумеў, то бок калі я жадаю заняцца здабычай, то мне варта спачатку зрабіць вось так. А потым калупаць. Okay. Але гэта не вырашае маю праблему. Так. Я ўсё яшчэ маю тую ж самую праблему, што мне не хапае. Давайте-ка прыгатуем мяса. Таму што сліткі я ўсё яшчэ не ўпэўнены, як іх рабіць. Я магу запіхнуць, конечно, просто руду і паглядзець, што будзе, але там ёсць два слоты. Я не ўпэўнены, можа быць, мне яшчэ які-небудзь слот патрэбна. Так, вось гэта павінна мне хапіць. Пум-пум-пум-пум. Пусціце мяне. Давайте трошки пачысцім гэтую тэрыторыю. А то перашкаджае. Так, і я хацеў, я зараз сабраў мяса, якое прыгатаванае, і з прыгатаваным мясам я магу атрымаць сабе новую здольнасць. Вось я рабіў гэта. Вось он. Скура. Скуры не хапае. Ладно, тады гэта пакуль адкладваецца. Это ўсё не патрэбна. У мяне ёсць руда для таго, каб зрабіць сабе новы рыштунак. Але я бы хацеў адкрыць замест гэтага ўсё гэты напрамак. Мне патрэбны сліткі. Просто можна, конечно, было бы сабе толькі зброю паляпшаць, але які сэнс, калі імгненна я ўпруся ў тое, што мне патрэбны будуць сліткі. Так, руда. Патрэбна 8... Ага. Мне патрэбна дрэва, любое дрэва, так? Вось так. Зразумеў, то бок паліва і руда мне патрэбна. І паліва дае рознае эфекты. Так. Вось у мяне два слітка ёсць зараз. І далей, каб гэта прасоўвацца, мне патрэбна адна руда, каб пачаць цвікі рабіць і дроты. Ёсць. А сюды мне якраз таки патрэбна 2 слітка і 8 цвікоў. Чаму рэч? Дадатковы шанец для... Окей. Мне бы яшчэ руды тады. Самае эфектыўнае было бы зараз адразу базавая плавільня вось гэтую яе палепшыць, таму што верагоднасць дадатковых сліткаў з'яўляецца. Правильно? Базова няма просто. Просто плавім, як плавім.
Але также хотелось бы и полепшить себе, конечно, рыштунок. Блин, без цвікоў, конечно, я не буду просто сунуцца наперад. Пасткі можна пачаць рабіць, выбухоўку базовую можна пачаць рабіць. Не, ўсё гэта рана яшчэ. Вось, дарэчы, можна было бы сабе рыдлёўку зрабіць, можна, каб скарбы выкапваць. Але гэта ўсё пачакае роўна да моманту, пакуль я не знайду, як і сабе яшчэ больш руды. Мне літаральна абмежаваны зараз рудою. Так. Добра, тады даследуем тэрыторыю далей. Што у нас па мапе? На мапе адзначана квест даволі блізка. Дарэчы, дух тыпу прям паблізу ад нас. Дойдзем да яе. Так. Руднік, дарэчы, адзначаны. Але мы пойдзем зараз да яе. Ну, тыпу, да духу. Ось. Ну і, дарэчы, мы ўжо у прынцыпе, мы хутка будзем скончваць. Таму што ўжо час. Угу. Можна праплываць. Окей, ну гэта я ведаю. Перабраліся. Далёка нам куды патрэбна? Не, паказана, што блізка. Я бы хацеў пабачыць проста, што дзе яна, і потым можа на гэтым скончваць. Так. О, куфар. Хаваны. Яшчэ адзін меч. Блін. Месца няма. А можна не дзесьці паблізу куфар мне забыць? Дух, вітаю. Ты наближаешься. Моя смертная форма знаходится у Consecrated Cave. У святой пячоры. Блин, ну... А можно... Куфор. Ты что? Угу. Не вельмі карысна. Так, куфараў я не бачу. Мне уже придется назад бегче. Давайте куфр я прям тут поставлю. Хотя, блин, высокая вероятность, что... Ага. Патрабуе 25 пашкоджання. Зразумеў, вось так мяне гульня і гейткіпіць. Карацей, каб увайсці ў гэтую святую пячору, якую яна схавалася, мне патрэбна літаральна прабіцца скрозь пячору. 25 пашкоджання, і гэта ніяк не робіцца без меднай руды. Так, проплыли. Добра. Калі мы так абмежаваныя, то тут як бы нічога не паробіш. Нам прыйдзецца ісці ў руднік спачатку перад тым, як адпраўляцца ў святую пячору. Не варыянт. І ў той пячоры, хутчэй за ўсё, будзе шмат даволі... Ну, ён руднік з рудою, правильно? Калі ў рудніке ёсць руда, то мы здабываем там руду. Мой план закінуць штукі. Глядзіце, па часе. Мне не будзе магчымасці прям прайсці руднік. Я думаю, што я пячору зазірну да духа і ўсё. Але там, хутчэй за ўсё, сваё яшчэ будзе прыгода. Вось. Таму на гэтым я буду скончваць. Вось. Давайте зараз меркаванне складу і паапісваю, пакуль я тут рэжу ўсё навокал. Чым з'яўляецца Displaced? Гэта літаральна працяг Dismantle. Абсолютно пра іншае, як бы, ну, іншы сусвет, але гэта абсолютно тыя ж механікі. Гэта, в асобнасці, знаёмая гульня для тых, хто гуляў у Dismantle. Вось, распрацоўшчыкі гэтага не вельмі хаваюць, гэта літаральна просто людзям спадабалася Dismantle. Зробім яшчэ адну такую жа гульню па сутнасці з некаторымі зменамі ў механіках. Вось, і гэта тое, што мы маем. Яно літаральна вельмі заўважна. Гэта той же самы рухавік, наколькі я разумею, ну, калі абнаўленне невялічкае для яго ёсць. І нават у механіках галоўных яна не вельмі адрозніваецца, яна захоўвае тое ж самае. Не скажу, што яна прям... Я бы не сказаў, што гэта гульня, якая... Я бы, ну, тыпу, калі бы я раіў чалавеку, які не знаёмы з гэтымі двума гульнямі, я бы раіў зараз, у гэты пэўны момант, з-за таго, што гэтая гульня ў раннім доступе, я бы раіў Dismantle, вось, набыць і паглядзець, таму што Dismantle кайфовая, калі пабегаць, палупіць штукі ўвечары, я вам скажу, гэта цудоўна бавіцца час, прям цудоўнейшым чынам.
Вось. Это прям расслабляюча, як бы, такі, вельмі расслабляюча. Насамрэч, вось гэты момант, калі ты пачынаеш лупіць амаль усё. І я б раю для гэтага Dismantle. Гэта прям самае, што трапляе. Displaced, у свой бок, яно хутчэй для тых, каму было мала Dismantle. Вось. Типу, чалавек ужо разнёс літаральна ўсё, што там было, і яму сумненька, бачце, я тут зараз просто ўзяў, ды ачысціў лакацыю просто ад амаль да ўсяго. Вось. І калі вам уже реально сумненька і задзяўбаў, альбо вам не падабаецца у свет з зомбі, то можа варта і гэта самае. Вось гэтая гульня для вас тады. Вось. Блин, разлаваў. Вы бач, я не спецыяльна. Разлаваў, пакуль тут лупіў усё. Вось. Такое. Так што гульня добрая, не тое, каб усе плюсы-мінусы як бы захоўваюцца, Dismantle, што падабаецца, што не падабаецца. Калі вам падабаецца больш займацца крафтам і будаўніцтвам, то вам бліжэй будзе Displaced, таму што Displaced робіць невялічкі перанос у бок механік будаўніцтва ў параўнанні з Dismantle. Dismantle больш пра механікі поўнага знішчэння ўсяго, што вы толькі можете пабачыць. Рэальна, прям без жартаў, яно літаральна пра тое, каб знішчаць усё. Плюс яна больш пакуль насычаная, але зноў жа, калі мы зараз у галоўным меню тут ёсць, так, тэкст-лог, захавацца і выйсці. Вось, я хацеў паказаць, вось roadmap, і яны, па сутнасці, робяць выспы, яшчэ 5-я, 6-я не дароблена, яны яшчэ робяць, і яны дадаюць яшчэ дадатковыя мелкія штукі і гэта самае. Розныя дадатковыя, скажем так, фішкі, так што гэта ўсё прям вельмі развіваючаяся, як бы дынамічна штука, яны рэгулярна апдейты накідваюць, пакраху развіваючы гэтую, ну, Displaced. Вось. А на гэтым у мяне ўсё. Я вас перадам далей, а перадам вас далей я да каго? Да... Радыёголас, ляцем туды. Вам я жадаю добрага дня. Момент. Так, я жадаю вам добрага дня, жадаю вам добрага адпачыць. Заўтра у нас регринінг і калі паспеем, то транзістар. Вось. Літаральна будзем паглядзім плей-тэсты і дэмку. А Don't Starve Together будзе ў панядзелак, будзем у яго гуляць тады. Вось. Вось такая штука. Добранька. Перадаю вас далей, ляцім. І да пабачэння. Добрага вам дня.